Добрый дзень, вітаю ўсіх. Так, я бачу, што мы ўжо ў эфіры. То я яшчэ магу вось гэта падправіць і магу яшчэ аватарачку сваю паставіць трохі ніжэй. Так, ёсць. Давайте вось так прыкладна будзе. Вітаю ўсіх. Сёння у нас пасля доўгага перапынку, ну як доўгага перапынку, прыкладна у перапынак у тыдзень, у паўтары нават. Не, ну амаль паўтары тыдні перапынку. Пачынаю стрыміць зноў. Перапынак быў з-за хваробы. Будзем пакрыху разыгрывацца, я адразу запушчу дзень. Для тых, хто не ведае, Blueprints — гэта пазл, сэнс якога, мэта якога знайсці 46-й пакой у пакоі у маёнтку, у якім толькі 45 пакояў. Мы не ведаем, дзе 46-й пакой, мы не ведаем, як да яго дабрацца. Мы разабраліся ўжо з вялікай колькасці пазлаў, але яны ўсё яшчэ не скончваюцца. Вітаю, Рыгана. Сёння у нас як бы аўторак, і па ідэі павінен быць аўторкавы стрым. У нас нават на папярэдні аўторак быў запланаваны The Forest. На жаль, ну, яго не было, і на сёння я не стаў яго запускаць, я проста дадаў яго назад у спіс галасавання. Так што, калі The Forest яшчэ пераможа, то будзем яго гуляць. Вітаю, Рыгана, як здароўе? Ну, пакрыху. Так, у нас компас і гемы нам далі. Добра. Пакрыху, як бы, ўжо нармальна. Я толькі не спрабаваў так шмат размаўляць, як на стрымах размаўляю. Таму, ну, як бы 3 гадзіны трындзець, гэта трэба быць падрыхтаваным. Таму сёння такое, пакрыху прыходжу ў сябе і, ну, пракатка правяраю па тыпу, як я буду ўвогуле сябе адчуваць. Ось. Так-то нічога такога, насамрэч, ну, тыдзень. Гэта была звычайная хвароба, просто моцная. Гэта звычайная ангіна, толькі з якой я праваляўся там 3-4 дні ў ложку просто, ну, нікуды не вылазіў. Ну, як вылазіў, да кампана некалькі разоў там па працы яшчэ пытанне вырашыць, ну, і там мелкае, але не вельмі актыўна. Ось, можа на 1-2 гадзінкі ўжо таму, што просто здзеў было ляжаць, выбраўся да кампа пагуляцца у бету гэтага дзюны, выжывача па дзюне. Дзеля гэтага спецыяльна выбраўся з ложка, бо ўжо немагчыма было ляжаць. Так, давайце-ка, для тых, хто не ведае, мы зараз абіраем пакой, куды мы пойдзем, і маёнтак сам па сабе пусты. Зараз злева знізу адчыніў я яго. Усё гэта маёнтак. Вы можете пабачыць толькі 3 пакоі, гэта ўваход. Мы яшчэ адчынілі цэнтральны пакой з ліфтом уніз, і у нас ёсць зафіксаваны яшчэ адзін пакой прыхожая, у якую мы так і не трапілі ўсё яшчэ. Я абіраю пакой наступны, у які мы пойдзем, і я думаю, я не ўпэўнены, у чым будзе сэнс забега зараз, ну, таму што я не прыдумаў, у меня няма нейкай канкрэтнай мэты. Давайте з бібліятэкай будзе. Наступны пакой. Тут чытальны пакой, і дзесьці тут бібліятэка. У мяне з сабой нататкі мае ўжо ёсць. Так, вось яна бібліятэка. Читаем, у мяне нейкае... павелічэнае шкло. Цудоўна. Я магу заказаць яшчэ сабе адну кнігу. Мне падаецца, я ўжо ўсё тут прачытаў. Мануал помпавай сістэмы. Па-мойму, не было такога. Вітаю, яцька гаспадар. Мы можам пашукаць Фауста. Ну, зараз будзем... Гэты канкрэтны дзень будзе ў нас просто забегам просто так. Таму што я не памятаю, ну, зноў жа мы 1,5 тыдні не гулялі, і я спрабую згадаць увогуле, што я рабіў. Таму пакрыху. Крама з кнігамі, канферэнц-заля і абсерваторыя. Вельмі добры выбар, дарэчы. Усе 3 добра нам падыходзяць. Кнігі. Давайте з кнігамі адчыню. Калі мы грошай... Як адпачыў? Я прахварэў. Тыдзень хварэў, і, ну, не вельмі мог пацягнуць сабе стрымы. І нават зараз я такі, ну, даўно не размаўляў так доўга, і яшчэ не спрабаваў. Вось, таму паглядзім, як у мяне пойдзе стрым. Можа быць, прыйдзецца прырвацца, можа быць, пасяджу даўжэй. У мяне выходныя, таму, ну, і бліжэйшыя 2 тыдні у мяне в отпуск, таму, я думаю, мы можам зрабіць сабе нейкі стрым па тыпу, такі доўгастрым.
з нейкім доўгім праходжаннем нейкай гульні, напрыклад, дабіць таго ж блюпрынца альбо яшчэ што-небудзь. Ну, паглядзім, пакуль яшчэ пад пытаннямі. Не, на адпачынак быў план з'ездзіць вось у гэтыя выходныя, якія былі апошнія. Я з'ездзіў да сябра ў Рыгу. Вось, і вярнуўся ў панядзелак. Так што на адпачынку стрым быў толькі адзін прапушчаны. Гэта быў учорашні прапушчаны за адпачынка. Так, направо. Паспрабуем. Давайте вось гэты парлор. Можна ўзяць калідор, але, блин, мне шкада столькі гемаў. Блядь. Так, спрабуем пазл. Гэты пазл у нас даволі просты. 3 скрыні. Кожная скрыня, одна скрыня, мінімум одна скрыня гаворыць праўду. Мінімум одна скрыня хлусіць. І одна галера яго ведае, што яна робіць. Чорная скрыня не пустая. Это магчыма праўда, магчыма хлусня. Выказванне на чорнай скрыне гэта праўда. Скрыня з хлуслівай фразай, у ёй знаходзяцца гемы. Ну, глядзіце, усё залежыць ад таго, ці гэта скрыня кажа праўду. Калі гэтая скрыня кажа праўду, то гемы вось тут. Калі гэтая скрыня кажа неправду, то атрымліваецца, што і гэта скрыня кажа праўду, і гэта скрыня кажа неправду таксама. Альбо... Ну, гэтая фраза вось. Ну, давайте рызыкнем. У нас 50 на 50, насамрэч, блакітную возьму. Меў рацыю. Так, вернемся назад зараз по кроках. І вернемся у галоўную залю на ўваход. І паспрабуем яшчэ пачыняць першага ўзроўня. Скрынкі ўвогуле самая хлуслівая штука ў гэтай гульне. Так, вось гэтую частку мы яшчэ не праверылі. Неяк слабенька. Мы амаль не адчыняем першыя ўзроўні. Давайте калідор. Можа быць. Не, давайте вось крокі. Кожны раз, калі мы пакойненькі адпачынка будзем выцягваць, будзем атрымліваць сабе дадатковыя крокі. Дайсікі атрымалі. Добра, яна дазволіць нам абраць іншы пакой, калі нам не падабаецца нейкі. Ну і ўсё атрымліваецца. Тут жа у нас няма ніякай... Я фігуры збіраў. Ну вось тут пешка. Добра. У нас ёсць пазл унізе пад маёнткам з гэтымі самымі, з шахамі. Для гэтага нам патрэбна сабраць, скажем так, усе магчымыя фігуры у маёнтку. І для гэтага самае складанае гэта кароль і каралева. З імі даволі як пашчасціць. Складаненька. Давайте вось гэты парлор. Бассейн. Мне падабаецца бассейн. Давайте. Возьмем яго. Это значит, что у нас будет помпа в этот раз. Мне падаецца, монеток мы на книгу новую не наберем. До речі, треба было проверить, что там с книгами увогуле, колькі яны каштуюць. Секретный проход, планетариум и давайте... Не, давайте увогуле перакинем. Дайсиком. Соляриум. Больш верагоднасці рэдкіх пакояў. Альбо наступны дзень з дадатковымі 20 крокамі. А ведаеце што? Давайте няхай заўтрашні дзень будзе з дадатковымі крокамі. Вось на наша сауна. І ёсць ключик ад сейфа у гэтым самым банке. 233. Было б мне блага знайсці такі. Сауна, добра. У нас вельмі абмежаваная колькасць варыянтаў скончваюцца амаль. Так, обеденная. Столовая. Яшчэ ем тут ёсць. Можа яшчэ? Не.
Давайте у бакавы тады ўлева пройдзем. О, пайшлі ключкі выкарыстоўвацца. О, якія ж вы дрэнны, давайте перакінем. Канферэнц-заля. О, воркшоп, блин, воркшоп добра, але не зараз. У нас ні халеры няма на воркшоп. Літаральна... А, не, пачакайце, штосьці было. Альбо канферэнц-залю трэба браць, альбо воркшоп трэба браць. Я возьму канферэнц-залю, таму што яна калідораў больш дае. Яна дае магчымасць пайсці ўлева і ўправа. Мы з гэтага можам атрымаць больш. Канферэнц-заля ёсць. Ідзем на поўдзень наадварот. Разварочваемся, ідзем назад. Бойлерная. Бойлерная сама па сабе не тое, каб шмат карысці дае. Давайте возьмем бойлерную. Потому что яна дае... Я не ведаю, я не упомню, што нам конкретно патрэбна. Так, гэта крутіць не абавязкова ўжо. Покой з локерамі. Так. Табачая штука. Давайте распаўсюджванне ключэй возьмем. Вось гэта. Зараз па маёнтку павінна было раскідаць ключы, але з-за таго, што ў нас ёсць канферэнц-заля, усе ключы сабраліся ў гэтым пакоі. І гэта нам вельмі спрашчае задачу. 3, 4, 5. 5 ключэй у нас. Просто так ні за што. На Нір Аўтомат адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Вось, мы пачынаем. Сёння у нас хоць і аўторкавы стрым, і у нас нават была The Forest на аўторкавы стрым на папярэднім тыдні. Я вырашыў, я просто прыбяру яе з пераможцаў, то бок яна зноў вярнулася ў спіс галасавання, можна, ну, яна зноў можа быць прасоўвацца. І сёння у нас звычайныя, ну, гэты тыдзень хутчэй за ўсё будзе звычайны тамы, і мы пакрыху выйдзем на наш звычайны расклад. Вось, так, это калідор. Воркшоп зноў выпаў, это вельмі добра. Але... які бы я не ўзяў зараз, гэта будзе тупік. Давайте возьмем воркшоп. Патэнцыйна воркшоп гэта вельмі важна, хутчэй за ўсё без яго нават і не прайсці гульню, я думаю. Вось, я павінен аб'ядноўваць прадметы. Зноў новая песня. Давайте-ка. 8 я не памятаю, я рабіў я 8 скриншот, альбо не. Будзе гэтая старонка. Я ўсё яшчэ не ведаю, што за музычны пазл. І вось гэта і чамусьці. Я не ведаю, як воркшоп працуе. Так, молот мы ўзялі з сабою. Мы можам нешта пааб'ядноўваць, так? Не, гэта ўсё не аб'ядноўваецца. Компас таксама. Ну, карацей, у нас няма камбінацыі якой-небудзь. Гэта не сабраць нічога. На жаль, на жаль. Ну так, атрымліваецца, ўсё мы праверылі. То мы можам яшчэ. У нас ёсць два выхада. Праз канферэнц-залю і абедзеную. Давайте пойдзем праз канферэнц-залю. Будзем рухацца наперад далей. Мы можам яшчэ скарыстацца нашымі ключамі, каб адчыніць тут. Вітаю, Нэнрэвенс. Жывы. Ну, яшчэ пакуль не ўпэўнены, што магу паўнавартасна 3-гадзінны стрым весці, але, у прынцыпе, добра. Так. Давайте, можа, выкарыстаем некалькі ключэй. Давайте 2 ключа выкарыстаем. Нам як пашчасціць. Раз. Яблычкі. І 2. Грошыкі. Вельмі неблагія грошыкі, дарэчы. Блин, жаданне гэмблінга прымушае мяне яшчэ адзін адчыніць. Я думаю, з 2 ключамі я дам рады. Давайте, усё в парадку буде. Оп. І гемы яшчэ. Ідэальна, з гемамі мы хоць больш выбараў у нас будзе. Для чаго выкарыстоўваюцца рэсурсы? Ключы дазваляюць нам... Блин, я там трохі перакрываю рэсурсы. Ну, вам бачна, плюс-мінус, нормально. 2 ключа у нас ёсць. Яны дазваляюць нам адчыняць зачыненыя дзверы, альбо вось такія вось, ну, пакоі нейкія, альбо просто скрыначкі зачыненыя. Гемы дазваляюць абіраць больш рэдкія пакоі. Пакоі будуць каштаваць больш... Ну, яны будуць каштаваць. Просто так мы іх не адчынім. Ну і грошы можна выкарыстоўваць, каб набываць розныя рэчы. У нас у гэты раз нам выпала кніжная крама. І мы можам патэнцыйна быць там новыя кнігі, але там да галеры грошы на гэта патрэбна.
Пакой бяспекі, більярдная... У більярднай, наколькі памятаю, былі грошы. Давайте більярдны пазл вырашым. Тут яшчэ што-небудзь ёсць, акрамя гэтага? Не? Нешта не бачу. Ну, давайте пазл тады. Пазл 9. Лічбы ідуць па парадку. Трэба спачатку плюсаваць. Калі ў першым коле, то трэба плюсаваць гэтыя лічбы, потым іх трэба, што там у нас, мінусаваць, а потым у трэцім коле памнажаць і ў чацвёртым дзяліць, то бок і ў гэтым парадку выконваць аперацыі. Тут толькі адна дзявятка, гэта будзе дзявятка. Далей у нас адразу 13, мінус 4 гэта 9, мінус 2 гэта 7, мінус 3 гэта 4, ціскаем 4. Далей у нас 20 плюс 3, минус 9. Так, 20 плюс 3 это 23, минус 9 это у нас будет 14. Правильно же я? Так, 14. 14 минус 13 это 1. 1 помножить на 2 это 2. И больше ничего нема. Есть. Так, тут у нас 25-26 склалі вось гэтую лічбу. Далей мінус 6 гэта зноў 20. 20 памножыць на 5 гэта 100. Блин, мне уже калькулятор патрэбна. 100 і падзяліць на 20 гэта будзе 5. Не, што нормально. Але калі далёка зойдзе, прыйдзецца уже калькулятор браць, я не пацягну. Так, добра. Ёсць. Яшчэ ключыкі пайшлі. І ў мяне праблема. Мне патрэбна загарнуць направа. І ёсць два пакоі, якія загортуюць направа. Адзін з іх дае грошы. І грошы нам патрэбны, але я не ўпэўнены, што нам да халеры грошай патрэбна. Вось у чым праблема. Альбо крокі дадатковыя. Дадатковыя крокі, мне падаецца, зараз карысней. Давайте возьмем крокі. Бо на грошы я не вельмі разлічваю, шчыра. Я не думаю, што я пацягну. Так, тут у нас ні халеры нічога не бачу. Ідем далей. Дворык. Мне падаецца, гэта адзіны наш варыянт, таму што нам патрэбна разгалініванне. І плюс яшчэ мы гем заробім сабе. Тут 2 гема. Ёсць. У ідэале, калі, канешне, было бы, каб яшчэ і рыдлёўка тут трапіла. Але, ну, як ёсць. Не трапіла, насамрэч. Ідзем сюды. І ключык. Офіс. Офіс распаўсюдзіць грошы па маёнтку. Давайте яго возьмем. Я яшчэ не зрабіў. Але я павінен... Так, тут грошыкі і так ёсць. Это у нас сейф нейкі паказвае, так? Там сейф, але я не ведаю пароль ад гэтага сейфа. Так, і тут у нас распаўсюдзіць золата у маёнтку. Так. І заплаціць яшчэ... Давайте аплату. Ага, на гэтым тыдні аплата працаўнікам ужо была адпраўлена. І зараз мы пойдзем назад у канферэнц-залю і паглядзім, колькі у нас там грошай сабралося. Я яшчэ ад канферэнц-залі вярнуся вось у гэты пакой і буду яшчэ гэтыя браць. Я зараз тут пакіну гэтую галіну і буду яе развіваць далей. Так, вось на канферэнц-зале. Нормально, у прынцыпе, так залатых. Можа быць, нам хопіць. Я не ўпэўнены, дарэчы, колькі каштуе там кніга. Вось у чым праблема яшчэ. Нормально я так залатых набраўся. 50. Можа, гэтага і дастаткова нават. Я не ўпэўнены. Ну, давайте ў абедзеную. Абедзеную. Блин, я толькі адзін крок не зрабіў для таго, каб абедзеная была ежа. Давайте сходим назад яшчэ раз. Ось так. І адчынім тут. Комиссариат, планетариум. Давайте... Коридор. Возьмем коридор. Опа, и обед готовы. Добра, это мы молодчинки. Зараз там увогуле скрыня.
Мы тут ніколі не былі, па-моему, ў гэтым пакоі для мяне новыя малюнкі. Можа быць, мне патрэбны ўсе гэтыя малюнкі з усіх пакояў? Бо выглядае вельмі важным. Дарэчы, у гэтым месцы няма малюнкаў. Каму так? Няўжо увогуле проста ў садзе няма малюнкаў ніколі? Мне падаецца, мне прыйдзецца потым бегаць і рабіць па ўсяму маёнтку скриншоты ўсіх малюнкаў поўнасцю. Так, і ў абедзеную залю прабеглі. Тут у нас піца. А піца што дае? Ага. Ну, 20 крокаў, карацей. Мы не будзем зараз чакаць, пакуль мы адчынім гэтую плавільню. Так, 20 дадатковых крокаў, гэта добра. І адсюль развіваем далей. Абсерваторыя. Можна забраць набор батареек. І у нас ёсць воркшоп даволі далёка. Мы можам паспрабаваць аб'яднаць іх. Альбо працягнуць шлях. Я бы лепей, можа, шлях працягнуў. Давайте шлях працягнем. Я не ўпэўнены наконт батареек. Ну, не ўпэўнены, што ён дасць мне тое, што патрэбна. Так, што у нас тут? Сузор'е? Адно з іх. Усё каштуе на 50% менш, і гэта дапаможа нам набыць больш кніг. Цудоўна. І Драксус мёртвыя. Тупікі. Больш верагодныя зараз пачнуцца тупікі. Ну, пакуль мы можам прасоўвацца наперад, я прапаную прасоўвацца наперад, але з тупікамі мы даволі хутка скончым забег гэты. Ну тым больш у мне ключы скончваюцца. Солярый. Выбар ну такі сабе. У нас есть брейкер, які нам зараз нічога не дае. Кухня, якая дасць нам праход, але не тое, каб патрэбна. Давайте солярий, няхай будзе солярий. Ну і ўсё, тут ні халеры больш няма ў солярі. Нататка толькі засталася. Ідзем тады за кнігамі зараз. У нас крокаў хапаем. Так, а каб я туды трапіў, гэта проста па прамой я павінен ісці, і ўсё ў парадку будзе. Добра. Вернемся туды. Вось она, крама з кнігамі. Так. Мы можам набыць сабе нават 2. Гісторыю Аріндіі, першае выданне, і новая падказка. Давайте. Вось так. 2 самыя дарагія набылі. Праклён Чорнага моста мы набудзем пазней. Дарэчы, бібліятэкі трэба будзе яшчэ пачытаць там. Так. Ну, у прынцыпе. У нас яшчэ засталіся вось гэтыя 2 калідоры. Ну, калідор і офіс. Мы можам прайсці далей. Ну, і ў прынцыпе, ні халеры больш няма. Калі будзе магчымасць банкаўскую ячэйку, ну, банк адчыніць, то мы ў банк пойдзем, бо у нас ёсць ключ ад яго. Ад адной ячэйкі ў банку. Блин, неблага было бы рыдлёўку пабачыць. Ідзем. А вось он атик. Атик мы не можем, мы сабе нічога не можам адчыніць нармальна і не перакінуць. У нас будзе ванная толькі. У нас няма гемаў, каб набываць што-небудзь хоць з гэтага. На жаль, вельмі хутка у нас забег зараз кончыцца за гэтых тупікоў. І тут у нас студыя драфта. Зноў жа не можам выцягнуць, у нас блакуецца апошні праход у нашым маёнтку. Ну, на жаль, гэта канец забега. Падумаеш, 3 гема, яны ўжо ні навошта не патрэбны, калі ты не можаш адчыняць больш пакояў. Ну, гэта канец забега. Можам яшчэ збегаць на вуліцу і... О, кароль, дарэчы, у нас ёсць, ну, каралевы няма. Ну, фігуры. Ай. Давайте на вуліцу збегаем, паглядзім, што ў нас за пакоі там яшчэ ёсць.
Ну, треба було його, до речі, знешні пакої відчиняти одразу. Це помилка була зараз. Я кожен раз забуваюся його відкрити. Так. До речі, букшоп. Там у крамі була фігура, і я не упевнений, що я там біскуп стояв. Я не упевнений, що я краму гэтую записував. Так. Букшоп. Ёсть. Я відзначав собі біскупа. Там. Ну і добре. А як працює пазл з гэтымі самими, з фігурами, які ось шахматныя? У кожным пакоі у маёнтку, ну не ў кожным пакоі, у некаторых пакоях у маёнтку ёсць фігуры шахматныя. Пад маёнткам, там унізе трэба на ліфце спусціцца, знаходзіцца дашка, якая нагадвае вельмі маёнтак. І там ёсць 6 фігур. Справа ў тым, каб расставіць гэтыя фігуры там, дзе у гэтых пакоях ёсць гэтыя фігуры. Гэта гучыць як не вельмі складаная штука, але праблема ў тым, што дзве фігуры даволі рэдкія, іх складана атрымаць. Гэта кароль і каралева. І у нас яшчэ пакуль не было такога... У нас быў момант, калі быў кароль і каралева, але не хапала яшчэ адной там фігуры. Так, гэта сховішча... Ну... карацей... О, тут два асабістых прадмета, пачакайце-ка. Рыдлёўка. Можа ў воркшоп яшчэ сходзім і нешта карыснае зробім. Мне падаецца, мы можам яшчэ нешта карыснае зрабіць. Ідзем у воркшоп. У нас есть яшчэ... нам няма куды скласці гэта, так? У нас ёсць толькі сауна. Ну тады сэнсу няма. Ну, у нас мы... Ну, давайте паглядзім, можа, камбінацыю якую цікавую зробім. У нас няма проста шафы ніякай, у якую мы можам пакласці і на наступны дзень нам пакінуць. Там не шафа, а па тыпу як... карацей, гардэроб. Ось. Так, нам трэба нармальна так абысці. Так. Всё гэта наперад ідзем. Зараз вяртаемся назад і воркшоп зараз будзе. Вось ён. Так, што мы можам зрабіць? Молот з чым-небудзь не. Набор адмычак таксама не. Ага, рыдлёўка і компас можна аб'яднаць. І мы атрымаем Даузен род. Што это такое ўвогуле? Пакуль вы робіце драфт, яна будзе накіроўваць вас у бок пакояў, якія могуць мець больш прадметаў сёння, чым звычайна. Окей. Але капаць ёю, я так разумею, я не магу, так? Ну, па тыпу, яна палка-капалка не працуе. Зараз паэксперыментуем. Ці магу я гэтай халерай капаць? Дзесьці павінна быць абавязкова месца для раскопак. Не? Не, ніводнага. Заўсёды было. У бойлернай заўсёды было. Ладно. Куды я магу яшчэ прыйсці? У дворык. Там дакладна будзе. Я паспрабую ёй пакапаць. Мне падаецца, яна ні халеры капаць не будзе. Не, яна капаць не можа. Ну, то бок можна такую штуку зрабіць і паставіць сабе у гэтым самым, вось якраз такі у краме. Не ў краме, у гэтай. У гардэробе. Даволі карысна можа быць. О, нам там танных гледачоў прапануюць. У нас гледачы не танныя, у нас вельмі дарагія гледачы. Так. Где там тебе забанить-то? Бан. Бот пролетел. Так, добренько. Тады конец забега гэта. Пачынаем новы. Вилла архитектора.
5 драфтінг-румаў. Окей. Няхай. Твіч не паказаў, так. Можа, у яго рэальна ёсць як... Restricted suspicious user. Ну, можа, не ведаю, карацей. Можа быць з-за таго, што чэл ужо падазроны ў сістэме твіча праходзіць, і таму яго адразу неяк адзначае, па тыпу, просто не паказвае большасці. Можа, толькі мне і паказвае ўвогуле. Ну, не паказала, цудоўна. Я магу уцякую баніць такіх. Так, паехалі, наступны дзень. Я спрабую неяк... якая ёсць праблема? Я бачыў, што я магу адчыніць пакой, які вось, ну, прыхожую вось гэтую, так? Але гэта настолькі рандомна адбываецца, мне патрэбны пэўны пакой, у якім ёсць рычаг. І верагоднасць гэтага, ну, даволі нізкая. Вось, і мне яшчэ патрэбна туды дабрацца, што ускладняе задачу. Давайте вось гэтую. Месца адпачынку. Комін, утульніка тут. До рэчы, мне падаецца, гульня... Не, гульня для вас нармальная. Это у мяне яна ціхаватая. Так, камісарыят, альбо сховішча. Давайте не, вось гэты тупічок робім. Возьмем сабе прадметы. Тут. У нас, дарэчы, дадатковыя крокі, і я зараз не падумаў. Трэба заўсёды пачынаць забег з таго, што на вуліцу выходзіць. Это я трошкі... прадзёбваю рэгулярна. Нам патрэбны гэты знешні пакой, бо ён можа вельмі ўплываць на нашае прыняцце рашэнняў, а ён як бы ёсць. Ён проста існуе. Так. Больш верагоднасць... вось. Спецыяльныя планы зараз каштуюць крокі. Мне гэта падабаецца, таму што ў нас у гэты дзень больш крокаў будзе. Тут жа нічога няма, так? Мы зараз за крокі будзем набываць наступныя пакоі, а гэта значыць, што нам будзе значна прасцей. Ну, нам гемы ўжо ўвогуле не патрэбны. За імі можна не ганяцца сёння. Але крокі прыйдзецца лічыць. Бо яны карысныя будуць. Давайте яшчэ монетку кінем сюда. Оп. Так. Добра, у нас ёсць праход справа, у нас ёсць праход злева. Давайте левы яшчэ пачыняем. Лабараторыя. Ідэальна. Адразу нам пашчасціла. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Так, для таго, каб гэтая штука працавала, нам патрэбна бойлерная, якая правядзе электрычнасць сюды. Ну, тады пакуль гэты эксперымент не працуе. Але мы можам падрыхтаваць на сёння эксперымент, які можа даць нам перманентныя бонусы. Так, новая фіча дома на сёння. Блин. Ну, такія сабе. Дадаць 3 акварыума сёння ў драфт. Гэта эфекты, я гляджу адразу, што мы можам атрымаць. То бок, што карысна. Мы можам атрымаць 3 акварыума сёння ў драфт пул. Калі мы нешта там адбудзецца, так? Ліст будзе дасланы ў пакой, ну, з лістамі. Ну, на пошту, калі... На пошту прыйдзе ліст. Вось. Я ведаю, што я спрабавала разаскаланую фразу зрабіць. Вось. І распаўсюдзіць бруд на дарожцы. Але гэта значыць, што мы можам яго адкапаць. І гэта можа быць вельмі шмат рэсурсаў. Трыггеры даволі складаныя яшчэ. Бруд даволі неблагая ідэя, таму што гэта шмат даволі... Ну, можа быць даволі шмат рэсурсаў карысных. Але крокі. Я не магу сабе дазволіць бясконца хадзіць кудысьці. Давайте ліст у пакой будзе. Альбо ўвогуле не трэба нічога. Блин, я не ўпэўнена. Давайте ліст будзе дасланы, і за кожную спальню, якую мы адчынім пасля нашай другой. Вось гэта. Няхай. Пошты у нас няма, таму, у прынцыпе, як бы... Не тое, каб мы шмат можам чаго атрымаць ад гэтага.
Гэта ж нічога тут узаемадзейнічаць нельга, так? Пахімічыць нічога нельга. Эх. Навошта гэта ўсё? Накладна нічога няма. Я не прапусціў просто нейкую штуку. Я не бачу. Ну ладно. Так, варианты. Гардеробная. Коридор. Альбо бассейн. Давайте бассейн нехай будзе. Мы з яго ўсю ваду спампавалі, таму ў ім золото можна просто знайсці на дне кожны дзень. Спрабуем трошки наперад. Сакрэтны праход. Вось гэта я абяру улева і ўправа. У нас тады хоць варыяцыя трошки з'явіцца. Тут зачыненая скрыня ёсць. Я пакуль я не буду адчыняць, у меня толькі один ключ. Сістэма бяспекі калідор. Сістэма бяспекі важна, але не настолькі, наколькі хацелася б. Давайте зробім сабе тупик замест гэтага. Блин, ну калідор было бы... Калідор было бы добра, таму што у нас больш варыянтаў з'яўляецца на потым. Давайте калідор. Варыянты, гэта важна. Дворык. І там дадуць гемы, якія нам не патрэбны, але можа выпадзе рыдлёўка. Давайте яе. Рыдлёўка ёсць. Можна капаць. Сёння мы за рыдлёўкай. І яшчэ крокі дадатковыя. І бульбу будем капаць. О, ось, яшчэ ключик. Ну, цудоўненька. Працягваем далей шлях. Офіс ёсць, які распаўсюдзіць ключы і золата па ўсяму дому. Альбо камісарыят, у якім мы можам просто набыць рэчы. Офіс, канешне, гучыць... Давайте офіс возьмем на выпадак, калі нам трапіць гэты самы пакой з каралевай, то бок, ну, мы, можа быць, тады пазл шахамі вырашым сёння. Можа быць. Так. Давайте распаўсюдзім золото. Так, усё. Зараз уважліва сачым, дзе што ёсць. Бо мы зараз золото можем набраць. Я буду вяртацца зараз назад. І у нас тут шмат, ну, яшчэ варыянтаў. Так што я пайду назад просто і ўсё. Ключиков у нас 2. Давайте скористаемся одним. Атрымалі срэбраны ключ. Гэта у нас будзе шырокі калідор з гэтым. Так. Давайте літаральна на самы-самы пачатак вернемся. Вось адсюль з гэтага боку буду адчыняць. Бо больш верагодна, што я знайду нейкія выхады адсюль, ну, наперад. Блин, халера. Так. Нам патрэбна сёння выцягваць гэтыя самыя пакоі. Давайте тут тупик зробім. Вось тут. Таму што ўсе наступныя спальні яны будуць даваць нам яшчэ дадатковыя крокі. А нам крокі патрэбны будуць сёння. Мы сёння гуляем праз крокі. Так, добро, идем назад. Вітаю, вот это. Неблага у мяне справы па крыху. Прыходжу ў сябе пасля хваробы. Скажем так. Так, я магу зазірнуць, пабачыць, там, можа, золото ёсць у тым пакоі, без таго, каб заходзіць туды. Ладно, давайте зайдем, нормально паглядзім. Не бачна. Ну, окей, ладно. Згубіў толькі крокі. Так, гэта у нас будзе тупик. Мы таким чынам створым. Гэта не хацелася б. Я не жадаю тупика. Давайте вось наперад, каб шло далей. Гэта супер падазроны пакой. Ён альбо абсалютна бескарысны, альбо ён вельмі важны для праходжання гульні. Я не ўпэўнены з ім. О, чытальная
будзе. Мы тут, па-першае, возьмем ключик, па-другое, наступнае будзе бібліятэка. І бібліятэка, звычайна, па-мойму, улева ідзе, я не памыляюся. Так, вось яна. Бібліятэка, яна вядзе ўлева. Мы зараз кніжачку адчынім. Мануал па кіраўніцтву помпамі. Вось ён. Хутчэй за ўсё, нічога новага ён не распавядзе. Але я зараз пагляджу. Ну, я прачытаю яго хуценька і, ну, услых, і там паглядзім. Аказаў нехта, што ты на адпачынак паехаў. Не, на адпачынак я таксама паехаў, але літаральна на адзін дзень. Так што гэта, ну, быў такі план, але толькі адзін дзень, аднаго дня. І гэта быў учора. Вось. А так я тыдзень прабалеў, прахварэў. Так. Бла-бла-бла. Whether you're using a single tank system or an array of pumps, the water control panel serves as a central hub to your EPCV system. The panel is fitted with a number of buttons equal to your own home's needs. One button for each different water source on the estate. The function is simple. Press a button to select the water source you would like to adjust. For example, if you wish to drain or fill your pool, simply press... Ну, гэта я ўсё разабраўся. Далей помпы. Уверху. Ну так, я літаральна гэта разабраўся. Пераключальнікі. Давайте я на всякі выпадак скриншотикаў гэтага панараблю, калі я забудуся. Таму і будзе гайд. Потому што я літаральна разабраўся з пазлам гэтых помп. Самастойна. Спачатку гэта было вельмі незразумела. Ну, захавалася? Падаецца, не захавалася. Ось зараз захавалася, дакладна. І ўсё, і гэта апошняя старонка. Ну так, добра. Тады ідзем далей. І далей у нас будзе што? Крама з кнігамі. Бяром, мне падаецца. Нам трэба яе ўзяць. А у нас будзе новая кніга яшчэ на выбар тады. Апошняя кніга, якую толькі можна... А, блин, на яе 40 залатых патрэбна. Я тады мог я сабе дазволіць. Бо я знайшоў, ну, зніжэнне цэн. Ах ты ж халера. Давайте калідор возьмем. Вось, ён адразу адчыніцца сюды. Што у нас яшчэ застаецца? У нас ёсць два праходы, якія, ну, тут трэці можна яшчэ один пакой паставіць, але яго можна і з гэтага боку паставіць, там уже без розніцы. О, дарэчы, капацца у зямлі. Каменьчык, цудоўна, мы знайшлі каменьчык. Яшчэ крокі, яны ў забеге гэтым патрэбяцца. І грошы. На жаль, гэта не 40, нам 40 монетак патрэбна. Абсерваторыя альбо яшчэ грошай. 4 грошай нам насамрэч не выратуюць. Але, ну можа. Давайте абсерваторыю ўсё роўна. Мне падабаецца павялічваць вось гэты бонус бясконца на зорках. Так. В зеленых пакоях больш верагоднасць, што будуць асабістыя кветкі і ключы. Мы атрымалі один ключик. Ну і ў прынцыпе гэта вядзе туды. Ну давайте тады тут пройдзем. Спрабуем з гэтага боку. 5 крокаў засталося. Так, усё тупікі. Один не тупік. А толькі один з іх не тупік. Альбо за ключы сабе атрымаць. Давайте ключы возьмем і гэта зробім тупік і рызыкнем. Паглядзім, як атрымаецца. Так, гэта у нас ключыкі. Могуць быць яшчэ нейкі рыштунак можа трапіць. Напрыклад, я не ведаю, там... Мне падавалася, тут былі інструменты час ад часу. По типу як молот альбо штосьці такое. Можа я придумываю? Можа придумываю.
Окей. Ну добра. Так, праз гэты калідор сюды. 45 крокаў, 44, 43 крокі. Пакрыху скончваюцца. Так. Нам абавязкова патрэбна зараз забіраць тое, што будзем мець яшчэ выхад. Давайте вось гэтыя. І я, блин, карткавая сістэма. Кабзда. Приехалі. Адзіная надзея, што сярод гэтых, ну, тут дзесьці будзе знаходзіцца картка. Інакш гэта ўсё. Ну, мы прыехалі. Грошыкі. Просто на ўсё адчыняем, бо якая розніца зараз? Гэта тупік. У нас няма нічога, каб карткавую сістэму абысці. О, зараз наберемся дастаткова грошай. Добра, мы хоць кнігу набудзем. Кніга гэта карысна. Кніга можа даць падказак на праходжанне гульні. Опа. Дзе знаходзіцца пакой 46? Тэарэтычнае знаходжанне. На поўнач ад прыхожай антычэмбер, якая заблакаваная. Пад фаундейшнам не закрэслена. Поўны дом з 45 пакояў плюс банкавы пакой. Не. А секрэтныя дзверы у гэтым самым. Ну, пад маёнткам. Ага, і увогуле не існуе. Грот і рыбка. Што ты ўсё такое? Добра, пакінуў, няхай будзе. Разважэнне на таго, дзе можа быць пакой. 46. Можа ён сапраўды не ў канцы маёнтка, а пад маёнткам. Опа, рычаг. Кавалак рычага. Так, ну у мяне ўсё, ключыкі скончыліся. А, ключыкі павінны былі, дарэчы, яшчэ з'явіцца дзесьці ў маёнтку. Так што, ў прынцыпе, мы, можа быць, яшчэ пачыняем што-небудзь. Так, але зараз мы ідзем у краму і сочым, каб... Опа, ключык. І вось оно, праклён чорнага моста. Можем яшчэ спрабаваць пашукаць дзесьці ключы, можа быць такое. У мяне крокаў, на жаль, не бясконца толькі дзеля гэтага. Так, тут няма. Няма, я не бачу. Я не бачу. Тут так само, хутчэй за ўсё, нічога не будзе. Нешта дрэнна раскідала ключэй па маёнтку, ні халера іх не бачна. Тут таксама няма. У мяне яшчэ 30 крокаў ёсць. Усё яшчэ няма ключэй, толькі адзін. Нешта аніяка мне гэтых ключэй раскідала. Павінна было быць больш. Я бы разлічваў як мінімум на 3, 4. Так, я могу тады наперад прайсці і вярнуцца ў той же самы пакой. О, пачакайка, я, блин, абутак прапусціў. Значна раней мог яго ўзяць. Ну, ўжо не актуальна, але ўсё ж такі шкада. Мог бы крокі мне сэканоміць. Ну, давайте вяртаемся, один этот ключик скористаем. Так, это отчинено. Тут, давайте. Оп. Шмат грошей. Толькі няма куды іх выкарыстаць. У нас няма нейкай крамы, у якой мы можам набыць, напрыклад, ключ-картку. Няма такога. І тут усё зачынена будзе. Ну, як бы і ўсё, і канец забега. Новый день.
Не вельмі доўгі забег атрымаўся. У прынцыпе, з таго, што я магу спрабаваць зараз з пазлаў, я бачу толькі шахматны пазл, які вырашыць унізе праход. І спрабаваць трапіць у пакой нумар 46, ну не 46, а вось сюды, вось у гэты пакой. Ну і зноў жа паляпшаць сабе неяк свае забегі, робячы іх прасцей для сябе. Так што я думаю, гэтым я і буду займацца. Гэта можа заняць пэўны час. Так, манетачку яшчэ ў фонтан. Яшчэ вось прадметы на абмен. Альбо каб можна было больш раскапаць. Дарэчы, у нас жа быў сакрэтны сад. І там быў пазл з гэтымі самымі, з флюгерамі. Можа быць, у гэтым яшчэ можна нешта пакруціць там. На жаль, я там нават і блізка рашэння таго пазла не ведаю, але зараз я ведаю, што месяц улева, які разгорнуты, ён неяк звязаны з сакрэтным пакоем. Ну, не сакрэтным, а 46-м пакоем. Так, вельмі добры выбар. Ну, як сховішча карысна толькі тым, што можна сейф адчыніць, мы ведаем, які дзень, ну, мы можам пралічыць, які дзень, і адчыніць сховішча. Гэта не блага, але не вельмі моцна. Там, насамрэч, толькі гем там, альбо нешта такое, ну, нічога такога моцнага няма. Больш месцаў для раскопак, альбо абменьваць прадметы. Абменьваць прадметы можа быць вельмі моцным, таму што мы можам адзін не вельмі карысны прадмет сабе заменіць на другі, але нам патрэбны прадметы на продаж дзеля гэтага. Капаць цудоўна. Гэта можа быць вельмі моцным, толькі патрэбна рыдлёўка. Без рыдлёўкі гэта ні халеры не працуе. Давайте вось грыбок гэта паспрабуем. Калі трапім, знойдзем рыдлёўку, то ў прынцыпе у нас адразу зноў дрэва і нелагічнае. Бульбачку раскідалі тут паўсюль. Ну так, карацей. Калі трапіў на рыдлёўку, то можам шмат бульбы накапаць. Я ж не магу яшчэ закінуць манеткай? Не магу. Да. Пачынаем даследаваць маёнтак. Пачнем, як звычайна, справа. Мы можам адразу забраць батарэйку, але зноў жа... Гэта даволі карысны пакой, насамрэч. Асабіста, калі я збіраюся зараз... Не, я зараз воркшопа, то што ў мяне няма. Давайте возьмем у гэты раз проста грошыкі. Можна адразу сабе бібліятэку атрымаць. Давайте бібліятэку атрымаем. Гэта нам заблакуе шмат праходаў, але бібліятэка зараз важная штука. У нас ёсць некалькі кніг для таго, каб чытаць, і чым раней мы пачнем іх чытаць, тым лепей. Павелічальнае шкло. Так. Фіксаваныя зоркі. Новая падказка. Мэриан Мэригольд. Добра. Праклён Чорнага моста і гісторыя Аріндзі. Першае выданне. Калеб Мэннінг. Так. Давайте новую падказку. Мэриан Мэригольд. Гэта будзе дзіцячая кніжка, але хутчэй за ўсё яна будзе вельмі важная. Яна вельмі дорага... Ну, яна там дорага каштавала. Я не думаю, што гэта нешта бескарыснае будзе там. Музыкальны пакой. Воркшоп ёсць, дарэчы. Давайте воркшоп возьмем. Мы зараз яго не вельмі скарыстаем. Опа. Вось Што это такое? Чаму Я не разумею. 8-я старонка Тут заўсёды 8-я старонка, але ёсць літара, і яна змяняецца кожны раз. Так, ну гэта не аб'ядноўваецца ніяк. Добра.
Рыдлёвачку бы мне. Рыдлёвачку. До речі, а калі я ўніз пакатаюся, гэта выкарыстоўваем мае крокі? У меня 61 крок зараз. Напомнили. Усё яшчэ 61. І пры гэтым тут ёсць малюнкі. Добра. Ліфт. Ён зачынены электроннай ключ-карткай. І мне патрэбны спецыяльны ключ ад гэтага. Ну добра. Не зразумела, ні халера. Адчыніў сакрэтнае месца і не ведаю, навошта яно і куды мне ўвогуле з ім тыркацца. Мне патрэбна нейкая... Ну, ключ-картку добра, я магу сабе здабыць, і гэта адчыняе ліфт. Але мне патрэбна яшчэ і нейкім чынам. Ну ладно, я пакуль не буду развіваць гэтую ідэю. Так, давайте до ўвахода пойдзем. Да галоўнай зале. І паспрабуем там улева яшчэ падчыняць, бо у нас абсалютна невыкарыстаная тэрыторыя. Можа, карыснае нешта знойдзем. Пакой румпуса. 8 залатых. Давайте, няхай. Румпус. Біскуп. Ёсць. Мне адзначаны. Можна прадказанне сабе паглядзець яшчэ раз. Так, это ўсё ёсць. І ключик ад машыны. Так, ад машыны ключы. Ну, давайте, можа, яшчэ раз прадказанне, можа, яно рознае дае. Я сумняваюся. As it was foretold, I am awakened at the sound of a dropping coin. You find yourself face to face with the great Alzara. And I suspect you wish me to look into your future. The image is becoming clear. I see the darkened Это іншае прадказанне. familiar to us both, now decrepit, run down, and in disrepair. I see 8 red envelopes resting upon 8 pedestals. And in these 8 envelopes, I see 8 letters penned by 8 different hands. 8 letters of which you will only ever find and read 7. Just like the art hanging on the walls of these rooms, there is a letter missing. What you have heard here has been foreseen by the great Alzara. Until the dawn of the following day, I will have nothing more to say. Так. Нам трэба да яго часцей наведвацца. Нам трэба паўтараць некаторыя рэчы, якія мы ўжо рабілі. Я думаў, што ён нічога новага не раскажа. А ён, карацей, расказаў пра 8 лістоў, але аднаго ліста не хапае. Мы не можам яго прачытаць. Ён также сказаў пра вось гэтыя партрэты, якія знаходзяцца, малюнкі, якія знаходзяцца ў пакоях. Справа ў тым, што як нейкага малюнка не хапае. Вось што я нам сказаў. Так же сама, як і з гэтымі лістамі. А як, што значыць іх не хапае?
То бок мне патрэбна, мне рэальна спатрэбіцца сабраць іх усе, каб зразумець, што якога нейкага не хапае. Блин, мне реально придется сбирать их усе. Холера. Ну ладно. Так, мы тут можем обрать тупички, 2 штуки, альбо пазл с гемами. Давайте пазл с гемами. Не, гэта было просто прадказанне, машына для прадказаний, і у нас уже было, я не вельмі памятаю, што ён на апошні раз сказаў, не вельмі карыснае, але мне да яго патрэбна наведацца, ён будзе даваць вельмі карысныя рэчы. Блакітная скрыня кажа хлусню. Зараз глядзім на блакітную скрыню. Гемы у скрыне з хлуснёй. Белая скрыня хлусня. Я думаю, што гэта белая скрыня. У ёй будуць гемы. Правильно я зразумеў? Так, правильно зразумеў. Зараз логіку сваю патлумачу. Гэтая скрыня кажа, што блакітная скрыня хлусня. Гэтая скрыня кажа, што гэтая скрыня хлусня. А калі гэтая скрыня хлусіць, то значыць, што гэта кажа праўду. А калі гэта кажа праўду, то мы не ведаем, дзе нахрен могуць знаходзіцца гемы. Але калі ўзяць такую версію, што гемы знаходзяцца ў скрыні з хлуснёй, то бок калі гэта праўда, то гэта хлусня. Мы ведаем, што гэта хлусня, і гэта пацвярджаецца гэтай скрыні. То бок гэта скрыня і гэта скрыня кажуць праўду, а гэта кажа хлусню. І ў ёй былі і гемы. Так, веранда. Як варыянт. Дарагаватая толькі яна тут нам абыдзецца. Але ў ёй можа быць... Блін, молот там у ёй, на жаль. Нам бы рыдлёвачку. Сёння. Таму што у нас будзе шмат будзе месцаў для раскопак. Пакой бяспекі, альбо больш крокаў. Дайце пакой бяспекі, хоць выхады будуць. Блін, карткавая сістэма. Ну і вось мы і прыплылі па гэтым напрамку. Вось яшчэ сюды можна. Ну ладно, яшчэ не прыплылі, але вельмі блізка да гэтага. Я не памятаю, а тут у нас што у нас карыснага? Можам паглядзець, што ёсць у маёнтку, што мы прапусцілі, так? Так, мы ўсё сабралі. Нічога больш у маёнтку няма. Ну добра. Так, і тут у нас тупікі будуць у любым выпадку. Пры гэтым мы камісарыят адчыніць не можам. Было б няблага. Вітаем этой горы. Як мой адпачынак, я не ведаю, хто казаў пра адпачынак, але у мяне быў адзін дзень адпачынка. Ну, як зараз уже выходныя пачаліся, але я папярэдні тыдзень хварэў. Хварэў увесь тыдзень, і ўвогуле там 3-4 дні ўвогуле з ложка не выбіраўся. Так, у нас варыянты. Гэта 2 тупіка і 1 паварот направо. Ну, паварот направо мы ўзяць не можам, таму што гемаў у нас няма. Дадатковыя крокі альбо прадметы. Давайте два прадмета возьмем. Ключик і гем. Ну, такое. Так мы даведаліся, што гледачы не падпісаны на Тьютер. Так. Ну, у Тьютары я кожны дзень посціў, што стрыма не будзе. Ось. І пісаў, што хварэю. У кожны дзень, акрамя пятніцы. У пятніцу я проста вырашыў пра гэта самае, прадпачыць. Так. Не, ну зноў жа, Тьютер як бы не для ўсіх. Таму тут такое толькі дзеля мяне лезці ў Тьютера. Можа быць. Я, можа, не самае лепшае, што можна... Я далёка не самае лепшае, што можна чытаць у Тьютары. Я там пішу розную лухту, але не тое, каб там была вельмі карысная інфармацыя нейкая. Так, я магу гэта нешта аб'яднаць? О, я магу аб'яднаць. Але яшчэ штосьці патрэбна. Ачуняў? Ну так, збольшага. То бок, я зараз... Гэта стрым літаральна праверка, ці магу я нармальна... Гэта яшчэ... Ці нармальна мне. Гэта праверачка зараз. Ці змагу я 3 гадзіны спакойна пасядзець, ці добра буду сябе адчуваць.
Вось, у Blue Sky, я так само у Blue Sky, але чамусьці у Blue Sky, мне падабаецца Blue Sky, ён нейкі, ён якраз таки па типу як стары тьютер, мне там падабаецца, але я чамусьці не пішу. Я ўвогуле не вельмі люблю пісаць, ну, я ленотны чалавек. Вось. Раней вельмі актыўна пісаў, соцсеткі любіў, але зараз я такі, блин, ну, як бы, карысна было б мець соцсетачку, так? А ў асноўным я іх пазбіраю. Я в основном такі чалавек по типу, які читае, ведаеце, у соцсеткі і амаль нічога не піша. Блін, колькі я гемаў зараз набраўся, вы паглядзіце. І рыдлёўку здабыў уже, так? То бок зараз мы будем раскопваць літаральна ўсё. Мне бы вярнуцца назад у ідэале. Таму што там ёсць хапае чаго параскопваць і без гэтага. Так. Камісіёнка. Я думаю, яе ўзяць. У нас даволі шмат золата. Трэба яе ўсё ж такі паглядзець. Што у нас тут? Гемы, набор гемаў. Банан. Ну такое сабе. Давайте набор гемаў возьму сабе. І яшчэ один гем. Вось, 10 гем. У нас там іх яшчэ хапае. Вось, я гемаў набыў гемаў. Трошки прасцей будзе. Мне не зайшоў Blue Sky, бо з першым візітам я натыкнуўся на сарач персонажаў, які даўно ўнесла ў свой блэк-ліст у тьютары. Окей. Разумею тады. Ну, я не ведаю, я неяк у Blue Sky зайшоў і, ну, нормально. Ну, там, в прынцыпе, добра. Ось. Ну так, зноў жа свой гэта. Я, дарэчы, не баню у тьютары. Я максимум выцішаю. Я выцішаю шмат. Ну, выцішана ў мяне даволі шмат людзей. Вось, але ў асноўным я, ну, пакідаю, як бы. Можем музыкальны пакой узяць. Давайте музыкальны пакой возьмем, там хоць праход яшчэ далей будзе. Вось, я выцішаю даволі шмат. О, картка яшчэ, ключ-картка. Вы глядзіце. Мы выцягнем гэта у парадку. Цудоўна. З музыкальным пакоем больш нічога такога я не бачу асабістага, так? Гэта вось нашы лісткі, мы іх ужо глядзелі. Не на 3-4, у мяне ёсць 5, па-моему, 8 і 7. У меня ўвогуле да 8, мне падаецца, ўсё ёсць. Так, будуар. Там будзе ежа. Прокі гэта добра, але абсерваторыя. Мне падабаецца, мне вельмі падабаецца далей зоркі набіраць. Ось. Я в основном зацішаю людей. Ну, там, ну, кого разумели, есть люди, якія такія зусім неадэкватныя, толькі нервы сабе мараць, сачыць за імі. Вось, а яны ўсплываюць. І тьютер як працуе? Чым больш ты читаеш, а ты непрыемныя людзі звычайна чытаюць до конца. І тьютер такі, нават калі ты не лайкнуў, нічога не зрабіў, просто прачытаў до конца, тьютер гэта запомніць, і ён будзе даваць табе больш такога. Навошта табе такое, правильно? Таму я просто выцішаю, як бы просто каб, ну, не бачыць, але пры гэтым баніць чалавека не абавязкова. У выніку мне сабраўся такі набор людзей, што калі я бачу, што ну і дарэчы, калі хтосьці піша яшчэ іншы, вось, напрыклад, чалавек, якога вы зацішылі, ён нешта напісаў, вы можете паглядзець яго паведамленне, то бок вы можете націснуць і ўсё ж такі прачытаць, калі вы жадаеце. Ось, і бывае такое, што я бяру і там адчыняю, і такі, ну я памятаю, я разумею, чаму я цябе зацішыў. Так, близнюкі. Пара скрынь будзе дададзена на ўваходзе. Гэта круто. Сёння яблыкі вельмі смачненькія, яшчэ крыж. Больш верагоднасць на пакоі з 4 выхадамі. 5 гемаў яшчэ наверх і яшчэ 1 гем. Ну вы паглядзіце на гэта. Ну, прыгажосць. Кожны раз. Ну так. Не, дарэчы, некаторыя людзі, я як бы іх зацішыў, але іх, ну, яны, скажем так, маюць пэўнае меркаванне, на пэўныя тэмы яны неадэкваты. Ось. У мяне ёсць невялічкі такі набор людзей. Звычайна гэта поўнасцю, я цішу толькі поўнасцю адбітых. Але ёсць такія людзі, якія гэта самае, ну, ён як бы нармальны. Ну, я думаю, што ў жыцці нават з ім нармальна можна як бы размаўляць. Абсолютно, просто што меркаванне наконт некаторых рэчаў, калі ўжо ўлезе і ты такі, ну, блин, я нават не ведаю. Вельмі спрэчны момант, чэл.
Маска, ось, до речі, бо маска я забанив, так. Маска я забанив. Він таку лухту несе. Калі б мог, я бы яшчэ Трампа забанил, толькі, блин, пачвара на іншай соцсетцы, і мне, блин, амерыканцы разносяць Трампа у скриншотах. Халера. Мне зусім не цікава, што гэта абсалютна бітачэл піша. Ён так піша, быццам бы яму, я не ведаю, ён разлічвае на аўдыторыю, там, не ведаю, 7гадовых. Вельмі раздражняе. О, колькі грошыкаў. Я магу яшчэ набыць рэчаў, тады атрымліваецца. В прынцыпе, камісарыят гэта, камісіёначка. Але яна зараз далёка, і вельмі незручна туды ісці. У пакой бяспекі ідзем. Опа, забыўся. Гэта мы забяром. Нормально мы так накопали. Сроки только скончиваются. У нас не вельмі удалы маёнтак. О, сакрэтны. Давайте зараз сакрэтны гэты сад пробуем зрабіць. Эту картку мы адчынім. Ёсць. Халера. Царква. У гэты раз будзе царква. Не гледзячы на то, што мы будзем губляць грошы. Опа. Ну, хоць якая-ніякая кампенсацыя. 17 гемаў. 17. Мы даволі багатыя. Так, сакрэтны сад. Мне падаецца, сакрэтны сад заўсёды быў па правы бок. А я не мог скарыстацца па тыпу асабістым ключом? Мне патрэбны зачынены пакой, каб я мог скарыстацца. Усё. Давайте, зялёны. Зялёны пакой будзе. Спецыяльны ключ. Сакрэтны ключ. Ёсць ён. Вось ён. Сакрэтны сад. Калі б я мог разабрацца з пазлам з флюгерамі, было б увогуле ідэальна, але я не дам рады, мне падаецца. Мне пакуль... О! Вы паглядзіце, метал-дэтэктар яшчэ. Цудоўненька. Ключик. Є така реч на Reddit, як I never thought leopards would eat my face. Не ведаю про таке. Для мяне складана зараз метафоры. Што гэта такое, патлумач, раскажы, мне цікава. Вось он, сакрэтны сад, і гэта сімвол сакрэтнага, сакрэтнай дзвяры 46-го пакою. І неяк у нас ёсць флюгер складаны, які мне нічога не кажа. Ну, по тыпу, што ён павінен быць, у яго 3... 3. Толькі 2 я бачу. Яны ўсе павінны быць накіраваны на яго, не? Это калі тыя, хто галасаваў за Трампа, абураюцца, што яго дзеянні негатыўна адбіваюцца на іх. Окей. Ну, гэтага хапае. У мяне ўвогуле пасля, наколькі мне забівае, скажем так, карыстанне тьютерам Трамп канкрэтна. Это было настолькі проста? Сур'ёзна? Окей. Добра, сакрэтны сад мае уваход. Можем трапіць у той пакой. Цікава, цікава. Давайте тады. Вернемся, нам вярнуцца бы назад. Вельмі дрэнна пабудаваны маёнтак. Давайте вернемся назад до увахода і паачыняем, пакапаемся ў зямлі ў першым пакоі. Тут яшчэ выхад ёсць. Давайте тут пакой задрафтим. Клойстер. Вельмі няблага. Давайте яго возьмем. Шмат гемаў.
Так, там выкладваюць відэа ці навіны пра тых, хто пацярпеў ад палітыкі Трампа, але яны былі яго прыхільнікамі. Ну, я ў прынцыпе не здзіўлены. Вельмі дзіўная сітуацыя, я ўвогуле не разумею. Ну, я не ведаю. Просто, ну, ёсць жа беларусы, якія па тыпу трампаўцы, скажем так, па тыпу дзядзька ўсё для нас вырашыць, а я такі, з чаго бы ён вырашыў. Ён не ведаю, ён размаўляе як адзін вельмі вядомы нам усім персанаж. Ён літаральна гаворыць тымі ж самымі тэрмінамі, ён настолькі для мяне відавочны, то я не разумею, як за яго можна было галасаваць. Ну, па тыпу... Не, ладно. Амерыканцы, ладно, яны не ведаюць, а беларусы то чаго? Все, што я ведаю пра Трампа, я ведаю супраць сваёй волі, дзякуючы Твіттеру. Ну, вось, літаральна. І галоўнае, я ўжо не чытаю, я спрабую скіпаць. Але ж, блин, ну, ўсё роўна, гэта настолькі... Гэта чалавек, які вольны, ну, здольны увогуле запоўніць усю інфапрастору навокал табою. Занадта шмат улады для такого чалавека. А, мы уже закидывали монетку. Так, нічого цікавого, добре. Працягваем. Монеточка. Яшчэ монеточка. Ну, ось так по крыху мы собі понабываем рознага. Там бананы у краме прадаваліся. Можа быць, варта туды схадзіць і гэта сама паесці, скажем так, таму што крокі мне спатрэбяцца. З тым, як я пабудаваў гэты маёнтак, мне крокі дакладна спатрэбяцца. Яшчэ адзін ключык. Мне бы банк тады бы знайсці зараз. Так, ключыкаў 6. Няблага, ў прынцыпе, накапаліся. А што мы можам? Мы можам схадзіць рэальна ў камісіёнку, пакапацца, ну, набыць там рэчаў і адсюль працягнуць наш развіваць яшчэ маёнтак. Так і зробім, давайте, там па дарозе будзе. Трэба проста набыць яшчэ бананаў. Бананчик. Знайшлі по дорозі яшчэ. Яблык. Доўненька. Вось мы так крокі і адаб'ем. Дарэчы, наконт крокаў. Я магу сабе тут нешта зрабіць зараз? Ага, гэта вы не сумяшчаецеся, добра. Гэта можна ўжо зрабіць ключ-картку. Тебе можна з чым-небудзь сумяшчаць? Не. Давайте яе аб'яднаем у адзін прадмет. Гэта ўсю халеру. Блин, альбо молот патрэбна ўсё ж такі. Блин, мне цікава, што тут павінна быць? Што павінна быць трэцім прадметам? Блин, мне пачакайце-ка, у мяне ж была кніга з рэцэптамі. Давайте-ка яе паглядзім. Так. Я зараз пайду і знайду, дзе ў мяне было. Не, гэта не тое. Іду у свае малюнкі, там скріншотики, і я не памятаю, дзе я ўсё гэта пазахоўваў. Тут скріншоты. Так, тут скріншоты. Знайшоў скріншоты, і былі інструменты. Так, я, по-моему, скріншотик рабіў. Яно дакладна не кажа, у чым сэнс гэтага самага. Зразумеў. Яно не кажа, якія канкрэтна рэчы ты можаш зрабіць. Палічэльнае шкло у нас ёсць, дарэчы, не? Ёсць. Ага, палічэльнае шкло і металодэтэктар можна аб'яднаць. Што мы атрымаем? Burning Glass. Слухайце, мы зараз пазл адзін вырашым раптоўна. Што ты робіш? Зараз мы зробім одну штуку. Гэта павінна запальваць агеньчыкі. Вось.
Можна запалювати речі. Ух, зараз ми. Церква у нас є. Так. Ми зараз до її дойдемо, тільки до комісаріату. Ми там. А, комісаріат в незручном місці. Ладно. Давайте ви сюди пройдемо. Глядите, какая справа. У нас есть пазл. Нам потрібно запалити свечки у церкві, тому що яны запустять некий механізм. І ми зараз гэта зробимо на гэтым забеге. Так, бананы. Набываем бананов. Ключей у нас хапае, гема у нас хапае. Ключ каштуе ажно 10. Вельмі дорага. Але гемы таксама, блин, давайте пакуль пакінем. Не буду выкарыстаць грошы. Оп, бананчик. Може яшчэ я там что-нибудь... О, яблык. Чудоўна. Може быть і тут буде тогда яшчэ ежа якая, не? Я там не бачу. Ладно, не буду карыстаць кроки. Так. Вяртаемся тады у царкву. Это насамрэч я быў незадаволены, што царкву ўзяў, а зараз я вельмі шчаслівы, што гэта зрабіў. Так. Тады. Праз царкву мы пройдзем і адчынім яшчэ штосьці, я не ведаю што. Гэта новая штука для нас. Так, вось яны. Конкретно вы. Запаліў. Раз. Запаліў два. Что это такое? А? Сынка-копилка? У, якая штука. Это, памятаеце, гэтая царква, яна забірае у нас грошы кожны раз, калі мы заходзім. Гэта свінка-капілка трымае ўсе гэтыя грошы. Вось. І у ёй да халеры грошай ёсць. Зараз. Ну, нормальная такая, по типу, можа... Ну, нормальненька так грошай. Праблема ў тым, што нам няма куды іх выкарыстаць. Ну, адзіная наша праблема. Зараз мы ведаем, што гэта, і гэта важна, гэта круто. Гэта вельмі моцная штука. У выніку царква стала месцам гэтага самага, ну, вельмі важным месцам, карацей, тактычным. Мы ёй скарыстаемся, калі знойдзем, куды яе выкарыстаць. Вось такая штука. А пакуль зараз пойдзем далей. Ратонда, можа паварочвацца. Мы ніколі ратонду, дарэчы, не бралі, просто як пакой. Я вельмі жадаю яе паспрабаваць. Яна ж атрымліваецца па тыпу адразу паўсюль. Ну, такі вось прыкалдэс з ратондай атрымліваецца. Так. Ратонда атрымліваецца рэальна? Ну, гэта ў 4 напрамкі адразу ідзе. Такой. Калі ты ў яго можаш зайсці, то ты можаш яго ім карыстацца. Так, добра, ідзем далей. На поўнач. Давайте... Обеденная заля. Тактычная царква. Так. Стратэгічна размешчаная царква. У выніку, ну, гэта вельмі моцна. Яшчэ там было сказано, што я магу яшчэ нейкія штукі запальваць ёй. Этой штукай. Трэба яшчэ патрыкаць яе куды-небудзь. І пазапальваць рознага. Свечак нельга запаліць. Батарейки. Давайте зараз возьмем батарейку. У нас же воркшоп есть? Воркшоп есть. Давайте батарейки. Батарейку заберем. И она тут есть лежит. Отрымали назад. Есть. Батареечка есть. 42 кропки. Так. Вернемся в ротонду. Бо тут мы можем скарот себе раптоўна зарабіць па ўсёй гэтай халеры. Згубіць палову сваіх крокаў. Балюча як. Ну давайте, няхай. І што, нічога тут не будзе, так?
Ну цікава, а тады атрымліваецца, калі падумаць, то усе чырвоныя пакоі насамрэч яны даюць нейкую нешта забіраюць, але могуць патэнцыйна даць штосьці тады. Можа быць, і вось гэтыя мацоўні ўсе даюць мне бонусы насамрэч, ну калі я пэўную колькасць разоў у іх схаджу, я змагу скарыстацца нейкім бонусам потым. Цікава. Ну, мне падаецца, што можа быць такое ёсць. А тыпу 10 разоў яе выцягні, і тады ты назаўсёды станеш мацней. Так, батарейка. Батарейка і... рычаг. Power Hammer. Что это такое? Збираем. Поглядим зараз, что мы собрали. Гіпермолот нейкі собрали з батарейкой. Что ты робишь? Ён можа разбивать каменные стены. Что? Что? Так, ладно. Пачакайце-ка, я ведаю нават, дзе можна скарыстацца ім. Мне толькі крокаў не бясконца далёка. Блин. А як бы мне так? Я праз ратонду магу... Самы бліжэйшы я праз ратонду магу дайсці. Давайте так. Мне просто нельга яе прадзяўбаць, я жадаю яе пакінуць на... Блин. Вось тут можа быць можна нешта яшчэ зламаць. Ух! Мне цікава. Во, бачыце? Тут рычаг ёсць. Ё-маё, і яшчэ ліст. Яно кажа, што знішчэнне структурных... Гэта хлусня. Этому можна не верыць. Яно кажа, што знішчэнне сцен не перманентнае і будзе рэсеціцца кожны некалькі дзён, але гэта хлусня. Опа. Мапа. Частка мапы. Катакомбы. Ліфт. І там вядзе далей. Давайте гэта скриншотик мы зробім. І мы можам яшчэ праход паўднёвы адчыніць. Але што гэта нам дае? Мы нават калі трапім у той пакой, мы не пройдзем далей жа. Ён жа там таксама зачынены. Можа мы тут до обеденной адразу доберемся? Давайте гэта спробуем. Архивы. Мы не будем бачыць один. О, шоурум. Блин. Давайте шоурум гэта возьмем. Только я не пойду ў яго. Важней зараз... Што я збіраўся зрабіць з гэтым? Ой, дурны. Так, крок назад. Поворачиваем. The procession to Calvary 9500. Дякую вялікі. Так. Ідзем у царкву. Крокі скончваюцца. Трэба пралічыць крокі, каб потым я жадаю гэтую штуку запихнуть у сховішча, каб на наступныя дні хапіла. А я магу вось так разбіваць, напрыклад? Не, так это будзе занадта. Кирпичные стены. Блин, гэта шмат дзе будзе. Я просто упэўнены, што я змагу вось тут разбіць кирпичную сцяну. Вось гэтае, бачыце? Яна тут хапае. Вось гэтае дакладна выглядае, быццам бы яе можна знішчыць. Яшчэ круцёлка. У гэтага пазла ёсць яшчэ адзін узровень. Бачыце, я трэці магу змяняць, так? Можа, мне пашчасціла проста? І ён быў у правільным кірунку. Просто зараз я магу круціць усе тры, дагэтуль не мог. Цікава. Мне падаецца, мне просто пашчасціла, што я гэты... Опа! Опа! Глядзіце, я ўсе тры калідора адчыніў да таго пакою. Я магу трапіць у гэты пакой зараз без праблемаў. Сакрэтны сад. А што калі на поўнач я разгарну іх усе тры? Не, зараз давайте поўдзень. Давайте поўдзень паспрабуем поўнасцю ўся.
Калі ўсе тры накіраваны на поўдзень, то он паўднёвы мне дасць. Не? А што ты такое? А, гэта гэты самы. Гліф, які можна прачытаць. Давайте-ка яго. У меня есть книга для расшифровки. Так, давайте-ка я книгу достану. И вам яшчэ покажу яе. Найду, где она. Давайте я, може, пошару приладу ў гэты раз, тому что там все по книгах придется скакать. Ну, по сторонках. Так, и я возьму... Ой, не то. Так, іншае. Мне патрэбна... Дзе? Вось он. Вось гэтая штука. Давайте я поменьшу, а то яна здаровенная, каб а чаму я... Ось, зараз могу змяняць яе памеры. Так. Это наши сігілы. Іншае поблокую, а то яно нешта вельмі актыўненька можам змяняць. Так, гэтая штука, давайте-ка яе ніжэй под... Не, блин, каб бачна было. Ну ладно. У нас 4 элементы. Вось так нормально. Тут бачна будзе. У нас есть гэтыя элементы, так. І 4 элементы, які расказваюць, зараз кінца трохі і змяню яшчэ. Мерак сабе, а то мне не змяшчаецца на экране. У нас есть 4 элементы. Гэта ядро, гэта раздзяляючыя прамяні, гэта тое, што маленькія кавалачкі, якія навокал растырканы, і мяжа. Цэнтр гэта Аринда Ариес. Давайте-ка я замалюю нават гэты малюнак. Зраблю сабе знаку. Так. Прыкладна, як ён выглядае. Вось такое кола. Маленькія кропачкі там розных памераў. Сабе. Я майстар просто мастацтва. Ух, як я малюю. Вы бы бачылі. Не, насамрэч, лепей вам не бачыць. Так. Вось гэтая штука ў цэнтры. Невядома на што падобная. Потым гэтыя штукі разыходзяцца ў розныя бакі. У 3 бакі іх колькасць. Неправильно. І у іх ёсць усяго нейкія мелкія адзнакі, там 2-3. Я не ведаю, што гэта такое. Але няхай, я ўпэўнены, што гэта потым будзе важна. І мелкія штукі падобныя на лего. Так, ну я толькі 2 замалюю. Бо у меня ўжо месца скончваецца на маім прыкладзе. Так, што ў нас гэта атрымліваецца? Чытаецца як Аринда Ариес. Аринда Ариес. Ариес. Далей. Толькі 3. Гэта чыгуначная сістэма. Train System. Гэта іх асноўны сродак транспарту. Train System. Train System. Locomotion. Локомотивы. Так, Locomotion. Добра. Далей. Надвор'е. Огі. Туманная у нас. Огі. І метрополія. Метрополія. Это уклад іх. І знешняе застаецца толькі з кропачкамі, якія змяняюцца, альтэрнуючыся. Black. Это чорны колер. Што бы гэта не значыла. Я не ведаю, я нешта расшифраваў.
Што гэта за халера і куды яна прымяняецца, не ўяўляю. Ну добра, у любом выпадку, ну далей уже пашлі іншыя. Так, давайте я вам прыбяру ўжо, вам уже патрэбіцца пакуль. Як і мне. На потым застаецца. І зараз, калі мы на поўнач усё разгарнем. Ёсць. Угу. І вось он тады будзе месяц. Угу. На поўдзень Аринда Аріес. На поўнач месяц. Окей. Ні халера не кажу. Ну ладно. Так, працягваем даследаванне. У нас 10 крокаў засталося. Нам жа ж патрэбна будзе яшчэ... Я жадаю гэты молот прыхаваць. У нас ёсць шкло гэтае, я думаю, яго скласці, гэтае шкло. Так, давайте паглядзім просто наступны пакой. Акварыум. О, яшчэ. Блин, альбо дадатковыя крокі, альбо... Ну, 2 дадатковых крока, які у нас тупік тут будзе. Акварыум давайте. І компас. Трэба вяртацца назад, мне падаецца. Оп, яшчэ 6 крокаў, цудоўна. Крыху выцягваем. Мы гэта у нас... мы можам сабе дадатковыя крокі яшчэ атрымаць, так што мы можам яшчэ працягнуць трохі. Давайте-ка. Амаль апошні ключ. Фае. Давайте будзе фае. Там ёсць што адкапаць, не? Опа, чую. Ёсць абед. Кожны раз, калі вы выцягваеце спальню, вы атрымаеце яшчэ 5 крокаў. Давайте яго возьмем. Сабе яшчэ гем один забяром. І ідзем назад у абедзенную, таму што там мы атрымаем дадатковыя крокі. І там мы можам яшчэ нешта... Потым мы прымем нейкія новыя рашэнні. Спачатку за абедам ідзем. Так. Забралі грошыкі у нас, але зараз я ведаю, што яны ўсе ідуць у капілачку, якую мы можам разбіць. Так, вось она ротонда. І мы ідзем праз мацоўню... не, пачакайце-ка, не тое. Абедзеная тут. Вось она там. Ротонда даволі моцнае месца. Прасвячок сцярэжа нашы грошкі. Так, зараз расклад зусім іншы. Сітуацыя змянілася у наш бок. Плюс 30 крокаў, а 10 крокаў мы атрымаем за то, што у нас ёсць шоурум, а шоурум у нас ёсць. Давайте-ка мы. Оп. 30 крокаў, і мы рэзка выцягваем, так? Вось оно. Оп, і ў прынцыпе мы можам яшчэ даследаваць дом. Я думаю, ўжо скончваць гэты забег, але не. У нас ёсць магчымасці. Давайте. Пакуль працягнем. Адзіны мінус ротонды, што нельга просто ўзяць ды прайсці скрозь самы праход. Нам бы няблага паламаць гэты самае сцены з... Пачакай-ка, ты таксама можа быць разбітым? Не. Так. Шоурум. Што у нас у шоуруме сёння? Сімвал месяца. Цікава. Калі вы сёння... Калі у вас будзе гэты кулон і вы скончыце свой дзень, то вы пачнеце свой наступны дзень з 2 прадметамі.
з вашага інвентаря. І гэта вельмі круто. Я бы яго нават, можа, зараз набыў. Так, компас для драфта. Калі вы робіце драфт, можете перагарнуць першыя 3 плана, якія вы выцягнулі. Хранограф дазваляе адразу атрымаць эфект заўтрашні. І вы яшчэ... Так. Ну не, трэба разабрацца, як гэта працуе. І срэбраная лыжка. Вы б атрымліваеце больш крокаў таго, што ядзіце. Ну, я магу набыць толькі адзін. Гэта якраз такі вось для адпачынка. Ну, як ён? Месяц гэта. Калідор. О, вялікая заля. Ух, зараз будзе... Усе пакоі будуць адчынены. Там усе дзверы ў ім зараз будуць адчынены. І мы просто бяром і забіраем рэсурсы адсюль. Так, забіраем рэсурсы. Так, тут тупічок у нас. Цудоўна. Пакуль нічога мы не атрымліваем без таго, што мы тут адчыненыя у нас. Оп, першы прыбытак. Так, это праход далей будзе. Тупік зноў. І трохі. Я ж уже правы праход, по-моему, адчыніў, так? Так, я яго толькі зачыню такім чынам. Адчыняем яго назад. Мы адчынілі ўсе 3 праходы у гэтай прыхожай. Але ёсць праблема. Нам... О, есть проходы. Коридор давайте. Вось так. Мы ўпершыню трапім у гэты пакой. Вось там наперадзе. Зараз мы да яго дойдзем. Толькі гэта нам ні халеры не дасць, я так разумею. Сам факт таго, што мы сюды дабраліся, гэта не вырашае галоўнай праблемы. Так. Блин, да халеры гэта пакояў. Опа. Ключик. Каб працягнуць наверх, ты павінен пайсці ўніз. І ключ ад... Я зразумеў. Ад падвалу. У нас ёсць магчымасць далей працягнуць. Я зараз нават мы сёння можам гэта і зрабіць. Так, трэба прайсці яшчэ 4 пакоі, 5 пакояў наперад. Давайте зробім. У нас ёсць ключ-картка? У нас ёсць ключ-картка. Цудоўна. Мы зараз паглядзім, што будзе ўнізе. Які ўдалы дзень, а? Слухайце. Я думаў, што я яшчэ буду колупацца і колупацца тут. Вітаю, Пурбай. Вітаночкі. Я нікуды не знікаў, я прыхварэў і просто праляжаў. Тыдзень. Так. У нас ёсць ключ ад гэтай дзвяры. Каб пайсці ўверх, нам патрэбна пайсці ўніз. Ключ ад падвала. Крокі, я думаю, яно будзе выкарыстоўваць крокі. Так. Картка ёсць. Ліфт я вызваў, калі ён там ёсць дзесьці. Крок выкарыстоўваецца? Так, крок выкарыстоўваецца. Гэта свой асабісты пакой. Что это такое? Статуя, але не анёла. Новая статуя. Так, ты у нас? Мы можем гэта перасоўваць. Добра. Ага. Мы маем... Вось так мы, так? Поехали, ладно. Вітаю, Sleeping Dragon. Вельмі прыемна чуць. У мяне ёсць молат. Я магу гэта разбіць? Не магу. Добра. Можа быць, дзесьці яшчэ ёсць схаванае, што прыхаванае нешта? Не? Не, добра. Тады, давайте...
Гэтую штуку я сабе скарот адчыню трохі. Вось так. Я тады магу вярнуцца назад значна прасцей. Так. Больш калідораў адчынілася. Але што гэта? Там вось у тую частку мы яшчэ не трапілі. І пакуль я ніяк і не траплю. Так. Так. Гадзіннічак. Добра. Блин, я ўпэўнены, што ў той частцы нешта ёсць прыхаванае. Ты у нас. Что-то такое. А што калі я потым павінен праз верх прайсці? То калі гэта калідор уверх уніз паказвае. І не проста такі. Там нешта прыхаванае, гэта штука можа змяняцца. Калі ты можаш змяняцца, дзесьці будзе кнопка, так? Ты же уверх уніз павінен рухацца, у тебя ёсць стрэлкі. Добра, я не ведаю, што за гэтым рабіць. Мне падаецца, я павінен пабудаваць праход. Бачыце, там лесвіца, так? Калі я апнуўся з іншага боку, я павінен зрабіць сабе праход нейкім чынам. Не, я праход не зраблю просто фізічна, я ж не магу дагнаць так. А ты, навошта ты тады? Ага, яго можна уверх уніз і вадзіць улева-ўправа. Так, не, значыць гэта не тое. Ён не сюды павінен трапляць. Альбо наадварот, ён павінен трапіць вось якраз такі сюды на праход. Прамой. Вось так па тыпу заехаць, і гэта будзе і будзе мой праход. Мне падаецца, гэта яно. Не? Альбо недастаткова адвінуў. Для тых, хто толькі падключыўся, і вы ўжо ведаеце, як працуе Blueprints, мы пролезлі ў падвал. Мы пад маёнткам. Мы дабраліся да пакоя вось тут вось, прыхожай. І ў прыхожай нам было толькі адно паведамленне. Нам быў даны ключ ад падвала, і было дано адно паведамленне. Каб трапіць наверх, ты павінен пайсці ўніз. І гэта мы і робім зараз. Ну ладно, я не ведаю, я штосьці раблю. Напрыклад, скажам. Пачакайце-ка. Вось гэтая штука павінна рухацца. Усё не так проста. Нейкая яшчэ штука. Глядзіце, зараз пакажу. Я магу давесці яго ажно дасюль. І калідор сабе зрабіць вось тут. Вось он будзе праход. Але каб працягнуць, мне патрэбна трапіць сюды наверх. І я бачу лесвіцу. Але да лесвіцы я дабрацца не магу. Для таго, каб дабрацца да лесвіцы, мне патрэбна... Гэтыя шафы, яны дакладна нейкія падставовыя. Яны неправільныя. Я павінен нейкім чынам апынуцца з іншага боку ўжо. Альбо наадварот, я павінен сюды прыйсці. І каб гэта зрабіць, мне патрэбна вось тую штуку прытарабаніць вось сюды. Але я не разумею, як я павінен пачаць гэты пазл. Адкуль мне ўвогуле пачынаць яго? Так, я цябе магу торкаць туды наперад? Магу. Ёсць. Калі я правильно разумею, то яно... Вось яно. Ну, потыпу, я пройду просто наверх, падымуся і спушчуся тут, і гэта будзе мой скарот. Але... Пытанне ўсё яшчэ застаецца адкрытым. Як мне пачаць гэты пазл? Я разумею, я яго ўжо часткова як бы зрабіў, але як забрацца туды? Можа быць, пакуль рана. Можа, я занадта спяшаюся. Давайте пакуль пакінем як ёсць. Дакладна патрэбна будзе хадзіць па гэтых скрынях зверху. А, вось оно. Вось яны пад'ём. Усё проста. Ага, пачакайце-ка. Пад'ём. Усё проста.
А як я пройду далей, калі мне патрэбна зачыніць самога сябе? А, не, ўсё ў парадку. Усё, прыдумаў. Глядзіце. З гэтага боку мы падкатваем яе. А тут мы сябе закрываем, як бы, такім чынам. Вось. Адсюль мы падымаемся. Я поўнасцю праходжу гэты шлях. І тут я вызваляю сабе скарот. Гэта скарот вельмі важны, таму што... А, ну вось, я яшчэ і дазволіць мне прайсці і працягнуць гэты шлях далей. Так, добра. Мы зараз развалім яго проста. Лёгка. Так, трэба прыдумаць толькі. Я прайду і спушчуся там уніз, так? Ніякай праблемы няма. Мне зараз гэтая халера, дарэчы, не патрэбна ўжо. Яна можа ставіць дзе заўгодна. Не, вось так. Я пачынаю адсюль. Іду. Праходжу і спускаюся ўніз. Так? Тут я магу... Опа. Што ты? Античембер. Паўночны рычаг знаходзіцца пад зямлёю. Усходні рычаг знаходзіцца ў вялікай зале. Паўднёвы рычаг у грінхаусе. І заходні у схаваным садзе, але схаваны сад можа чыняць як заходні, так і усходні. Давайте зробім прынтскрын. Але мы ўжо разабраліся, мы можам адчыняць даволі вольна гэтую штуку. Што ў нас? 100 Bells, Sandy Height. 5 вечара. Што это такое? Я просто зараблю скриншот. Я не ведаю, што гэта такое, куды гэта праткнуць. Гарбатка. Ну, добра. Так. Тут ёсць куды яшчэ? Молотам можа разбіць штосьці? Не, молотам разбіць нельга. Няўжо гэта ўсё? Мне падаецца, можна націснуць тую кнопку зялёную, так? Падаецца. Так, мы можам прысцягнуць сюды. Так, я магу сабе поўнасцю шлях зрабіць. Давайте. Пойдем. Ёсць. Цудоўна. Вось так трохі наперад. Той мы падаткнем яшчэ мацней, каб яны бліжэй адзін да аднаго стаялі, так? Альбо не, не патрэбна. Не, нормально і так. І ты у нас тады пойдзеш туды наперад, і мы зможам тады прайсці поўнасцю да той зялёнай кнопкі, чтоб яна не... чым бы яна не была, я не ведаю. Ага, ехаць яна далей не жадае, трэба ўсё ж такі падаткнуць памацней. Так. Можа занадта нават трошкі падаткнуў, ну ладно. Зараз паспрабуем, калі будзе занадта... А, ну, блин, дакладна занадта будзе. Трохі назад вось так. Апляцца можна яшчэ. Усім краху. І вось сюды. Так. Атрымліваецца, калі... ну, за гэта можа быць зараз ключовым момантам, гэты падвал можа быць ключовым момантам у даследаванні маёнтка. Таму што гэта новая лакацыя, і ў ёй сваіх яшчэ штук прыхавана. Так. Ты націскаешся? Белая. І... сакрэтны праход. Так, мы туды пройдзем. Мы зараз не ідзем туды. Мы пройдзем пазней. Мы даследуем яшчэ падвал до конца. Тут, бачыце, яшчэ гэтае месца не агледжана. Я бачу сцяну, якую можна разбіць 100%. Так, усё, акрамя гэтага. Ты не ў парадку. Опа. У мяне ж была мапа невялічкая. У мяне быў скриншотик невялічкай мапы, толькі кавалка яе.
Там недостатково. Давайте я вам покажу. Достатковая информация. Так, не ты. Ось ты і... Десь ти... Зараз долістаємо до його. Во. Вось гэта. Ліфт. Я не ўпэўнены, гэта той ліфт, з якога я прыехаў, хутчэй за ўсё ён. Ён ідзе наперад, і я вось у гэтай частцы, якая... Блін, вам не бачна, так? А, не, вам бачна, вам бачна. Я магу лізаральнай мышкай паказваць. Цудоўна. Я якраз такі вось гэты адарваны кавалак вось тут. Я ў гэтым пакоі, якога не бачна, так? Ёсць управа, і мы ведаем, што вось гэтыя калідоры яшчэ ідуць, так? І ёсць яшчэ на поўдзень нейкі шлях, які я не ведаю, куды вядзе. Давайте паспрабуем вось гэта якраз такі прыхаваны пакуль, таму што там мапа хоць трошкі ёсць. І мы зможам арыентавацца, таму што мы ў нейкія катакомбы зможам выйсці там і гэтак далей. Так. Ух ты ж, ё-моё! Так, і яно ідзе пад ваду. Гэты шлях. Зараз тут лепіць. Можа быць, я вам нават яго і уключу, калі ён ідзе спаць. Падаецца, што ён спаць ідзе. Вам пашанцавала. Так, ён укладваецца ў скрыначку. Зараз дам яму часу трохі. Не пужаць. Няхай пусть паляжыць яшчэ кот. Ну, кладзецца ён зараз. Так, пад ваду мы не можам прайсці. Ага, вода. Я магу пазбавіцца ад вады праз помпавы пакой. Альбо наадварот запоўніць гэтае месца. Што калі я яго запоўню наадварот? І мы на лодцы зможам праплаваць тут. Ух ты ж, ё-маё, што там адбываецца? Так, мы гэта... Так, эта штука заблакавана. І мы тут не пройдзем. Резервуар подводны, подземны. Ёпарасота. Усяго. Добра. Я магу гэту штуку разгарнуць, але толькі... Вось так. Я не магу прайсці прама. Я ж не магу прайсці па вось гэтаму прыступку. Я не магу. Добра. Ты. Падняць. І тут іншае кола ёсць. Добра. У мяне ёсць ідэя. Так. Ёсць гэта. А ты што ў нас робіш? Сам паварочваеш. Ідэальна. Гэта якраз таки тое, што мне было патрэбна. А не, это не зусім тое, што мне было патрэбна. Ладно. Даследуем. Лямпа. Не, я не нельга забраць. Поўнасцю мапа. Цудоўна, у нас толькі кавалак быў. Так. Ліфт уверх. Падвал. І трэцяе вядзе на выхад на кліфсайд. Резервуар вядзе тут. Тоннель гэты заблакаваны, чацвёрты. Рэдка гэтая. І катакомбы. Можна з катакомб прайсці. 9. Гэта для да паўночнага рычага. Добра. І новая механаріум, новы пакой. Жадаю дадаць механаріум. Новы пакой з'явіўся. Цудоўна. Гэта вось праход якраз такі да паўночнага рычага. Але мне падаецца, з тым, што ў мяне ёсць зараз, яно не вырашаецца ніяк. На жаль. Тут не хапае аднаго зубца. Ну, я не магу перайсці улева-ўправа, так? Я магу его толькі разгарнуць у две пазіцыі. Адна з пазіцый ўжо я паказаў яе. Ну, то бок я толькі што там прайшоўся. Калі я вяртаюся так, то я магу
пракруціць яе таксама толькі ў 2 пазіцыі. Вось сюды. Ну, не вось сюды, а зараз. Альбо, калі ў мяне ёсць магчымасць... Так, вось гэта. Мне патрэбна нейкім чынам перасунуць гэтую карэтку. Для рашэння гэтага пазла мне патрэбна, каб гэтая карэтка была ў іншым месцы. Інакш я не прасунуся далей. Вось яна моя праблема. І тады можна тут не сядзець далей. Ідзем да гэтага самага, да таго калідора, які я прабіў там. У нас яшчэ 28 крокаў, гэта нармальна, мы можам даволі шмат даследаваць. Ой, напужаў кота, зачапіўся за гэты самы, за гарбату сваю і напужаў кота. Упс. Добра, вам придется яшчэ пачакаць кота, пакуль не ўключаю. Нотатки. Excavation progress is going smoothly, and crew spirits are higher than they have been in weeks. I believe this increase in morale is in no small part due to the installation of the boiler, which has honestly been a godsend. We now have steam power and no longer have to rely on raw muscle to scrape and heave at the clay like dogs. The new steam power hoists and winches are fully operational, and we have been able to unearth over 5 times as much sediment per shift as we had been previously excavating. З таго моманту, як у маёнтак быў дададзены бойлер, ачмураць гулька, яна крутая, ну, по типу Blueprints, і самае кайфовае ў ім тое, што ўсё, што вы робіце, ну, большасць вашых анлокаў, гэта вашыя веды. Калі вы ведаеце, што рабіць, я думаю, гэта гульня зусім па-іншаму праходзіцца. Вось. І атрымліваецца, мы зараз пад зямлёю, і яны выкапвалі гэтую частку пры 1917 год. Зараз гэта было 80 гадоў назад выкапана. Прыкладна. І яны займаліся раскопкамі, калі дадалі бойлер у маёнтак, стала значна прасцей раскопкамі займацца. Напужаў кота мінус 500 такога рэйтынгу. Ну нічога, ён мне выбачыць. Раней ці пазней. Так, я зараз вам паставлю кота. Пэўны час. Гэта не хутенька. Зараз галоўна не пужаць яго зноў. Так. Дзе там моя прылада на гэта? Зарадкі ў тэлефону яшчэ хапае. Цудоўна. Так. Там? Падрыхтоўкі ідуць. Так. Люцик трохи подпрашнуўся, не падабаецца яму. Адзіны мінус... О, не, ўсё, прылёг. Давайте я вам выключаю яго. Адзіны мінус, тое, што на тэлефоне яму же і паказваецца ён сам, і яму можа гэта не падабацца. О, блин, я увесь гэты час вам паказваў гэтую мапу. Яна вам не патрэбна. Так. Па-першае, прыбраць мапу. А, не, пачакайце-ка. Так, яна вам была бачна. Зараз не бачна. Далей. Это яна? Это яна. Зараз аватарку трохи. Оп. А вось і Люцик. Ёсць усё на месца. Так, добра. І гэта даклад ужо ёсць, справаздача гэта ёсць. Яшчэ інфармацыя. Патэнт для гэтага самага кандэнсатара моцнага ціска. І мне падаецца, такое бачыў дзесьці.
Team line to HPC. Мне падаецца, таксама HPC нешта трапляла, такой скарот. Ага. Выход. З молотам я змог сабе адчыніць выхад. Глядзіце, мы пад маёнтак можам зараз бясконца хадзіць. Это наш будзе заўсёды уваход туды. Без праблемаў. Мы можам трапіць у маёнтак. Мы можам у цэнтр маёнтка трапіць за меншую колькасць крокаў. Ну, ён праглядваецца там на ўсялякі выпадак. А то, ну, калі ён рухаецца, то і як бы выява рухаецца, і яго гэта можа раздражняць. Так, у мяне ёсць шкло, Я ж тут не магу нічога такога зрабіць у гэтым калідоры. Там проста я нейкія фіцелі па тыпу магу запаліваць зараз з новай штукай. І вось мне цікава. Вас я магу запаліць? Магу. І гэта яшчэ дакладна. Тоннель. Секретный план. Тоннель. Добра. The complete manifest for all of the excavation equipment has been rigorously checked and delivered to the upper branch. After tomorrow, the site will be sealed and all remaining hardware will be packed up and transported to the original access tunnel for long-term storage. It's unclear if they will also seal that tunnel after your crew has left, but I suspect they may want to keep ready access to the gear, especially now that they have begun operations in the East Mine. Months ago, I believe that the discovery of gemstones in that cavern was directly linked to the closure of this site, but now I'm not so sure. The Baron doesn't seem to type to value shiny bubbles over history. Ну, карацей, яны закрылі полностью. Гэта ўсё по тыпу для... У гэтым туннелі ўсё схавана для доўгага, ну, захавання. Прадметы увесь рыштунак. І гэта прыкладна той же самы момант, калі ва ўсходнім рудніке былі знойдзены гемы. Я іх зараз ужо атрымліваю, гэтыя руднікі адкрываў. Можа быць, я нешта яшчэ магу зламаць сваім молотам зараз? Можа быць, давайте ўніз катаемся? Може унізе нешта праверым. Пайсці ўверх, я павінен пайсці ўніз. Мне падаецца, важна пад уніз маецца на ўвазе вось гэтае месца. То бок мне патрэбна шахі вырашыць. Пазл з шахамі, які даволі складана вырашыць без усяго. Вітаю, Єск, будь ласка. Чакайце, святло тут было? Лямпачка гарэла дагэтуль? Мне падаецца, гарэлі. Так. Ну, я тут малаверагодна вось гэты калідор вырашу. О, дарэчы, я магу ламаць вось гэту сцену? Магу. Гэты молат раптоўна пачняў столькі магчымасцяў. Касл. 3 літары. Што? Што ты нахрен такое? Касл і ўсё з 3 літарамі. Чтоб то не было. Так, гэты пазл, вядома, цудоўны, але я не змагу яго вырашыць, бо ў мяне дакладна не будзе дастаткова гэтых самых фігур. Так жа мне не будзе? Не, хутчэй за ўсё не будзе. Крокаў 25 засталося. Гэтага недастаткова, каб даследаваць маёнтак поўнасцю. Вось яны зачыненыя дзверы нейкія. Таму ўжо ўсё глядзелі. Добра. Вот 4 крокі. Так, за толькі гэты дзень мы адразу атрымалі сабе інструмент, які дазваляе разбіваць сцены. І мы пачынялі шмат сцен. Мы прабраліся пад маёнтак і ў яго падвале пабылі, і там ёсць яшчэ чаго даследаваць. Давайте мапу яшчэ раз паглядзім. Дзе там у нас? Вось гэта, дзесьці там мапа была больш поўная была, так?
Давайте яе знойдзем. Вось яна, больш поўная мапа. Там надпіс нейкія. The 8 and 2 hour. 8 вядзе нешта можа быць. 8. Так. 7, что это такое? Torch Chamber. Мы толькі адчынілі. Вось тут на ліфце мы спусціліся. У падвале мы адчынілі сакрэтны праход. Чакай-ка, я ж не праверыў вось гэта. Альбо я праверыў яе. Не праверыў яе. Тройка вывела мяне на вуліцу. Вось. Сюды. Так. У 4 там ёсць карэтка, якую мы перасунуць не можам. І тут пазл, які мы таксама не можам вельмі... Не зусім можам вырашыць, таму што нам патрэбна, каб карэтка была перасунута ў іншае месца. Катакомбы. Катакомбы. Можа, мне патрэбна абавязкова... Слухайце, мне зараз у галаву прыйшло. Мне абавязкова патрэбна будзе катакомбы, гэта дадатковы пакой. Калі мы яго задрафтим, мы зможам трапіць на іншы бок гэтага ўсяго. Рэзервуар гэта, у якім можам ваду заліваць. Вось. То бок яго можна запоўніць і ачысціць, але для таго, каб ім карыстацца... мне проста патрэбна помпавы пакой. Я магу нават зараз яго зрабіць тэарэтычна. Просто ваду з рэзервуара проста так не выліць. Мы не пазбавімся ад яе. Нам патрэбна дастаткова месца для гэтага. Для гэтага нам патрэбна правесці ў помпавую пакой. Нам патрэбна правесці дастаткова электрычнасці. Блин, не халера сабе тут. Закрутілася ўсё. Ладно. Так, што мы можам зараз зрабіць? Мы можам проста прайсці вось тут. Праз 3 пакоі. Ну, в прынцыпе, мы нічога не згубім. Тут 3 пакоі ўсяго. Так, што мы яшчэ? Можа, ёсць нейкія месцы, у якіх мы можам паспрабаваць яшчэ сцены паразламваць. Я нешта не бачыў больш гэтых самых кірпічных сцен нідзе. Шоуруме мы можам набыць сабе гэтую халеру, якая дазволіць нам у выніку. Давайте ў шоурум пойдзем. У нас зараз 33 монеты. Пачакайце, напрямую я просто так не пройду. Раз, два, 3, 4, 5. Окей. Это все равно меньше, чем калі мы пойдем праз низ. Праз низ там долго тупать. Хоть и кроков меньше. У воркшопе може яшчэ нешта застаецца як опцыя. Туфля і компас. І мы атрымліваем тады вось гэтую палку-капалку. Але палка-капалка гэта, канешне, добра. Вось толькі молат, ён сюжэтны. Нам патрэбна молат абавязкова захаваць сёння. У сённяшнім забеге гэта 100% важна. 18 крокаў. Ага, я яго опусціў, я не магу яго падняць наверх. Я не магу пайсці ўніз просто так. Правильно, я ж нічого не зроблю. Ну ладно. Так, там каменной стены нигде нема. Давайте зазернем. Может быть, тут нечто поломать можно еще. Не ломается? Окей. Не ломается, не ломается. Идем далее. 15 кроков, 14 кроков. Так. Проход яшчэ. Альбо будуар. Будуар дасть нам кроки. Давайте будуар. 5 кроков и плюс яшчэ ежа. И будуар, по-моему, гэта ж королева. Тут есть это самое? Вы поглядите-ка, что я будуара не заўважаў. Яшчэ один сейф. Холера с вами, блин. Заведли бы пароли до этих ваших сейфов. Так. Почакайте-ка. Павелічальнага шкла няма, таму што яго выкарыстаў на іншы прадмет. Мы бы маглі паглядзець, я думаю, што вось гэта, калі прачытаць яго, мы можам даведацца пароль ад сейфа ў будуары. Альбо ад нейкага іншага сейфа. Ладно. Яшчэ крокі дадаліся. Спецыяльныя ключы. Ключ ад падвала. А што калі яго тут воткнуць? Ён не падыдзе. Окей. Калідор, архівы. Калідор. Няхай будзе больш варыянтаў. Мы яшчэ падкрываем чаго-небудзь. Дарэчы, тут таксама каменныя сцены. Можа быць, мы можам нешта зламаць.
Не? Нельга. На жаль. Так, офіс. Гэта дадатковыя грошы. І калідор. Давайте соляріум. Незвычайныя пакоі будем браць сабе. Оп. Яшчэ і падкапаем сабе. Што гэта у нас? Большая верагоднасць знайсці прадметы. Ну, гэта цудоўна, але мы пад самы канец уже забега знайшлі гэту штуку. Ну, як амаль пад самы канец. 31 крок ужо назад у нас вярнуўся. Нават 37 крокаў. Ну, в прынцыпе, нормально так. Набегаемся зараз. Так. Казино. Мы ніколі не былі ў казино, давайте яго. Лот машины. Рулетка. І грошики. Не працуе. Ламаная ручка. А у мяне ручки няма. Блин, тому што я зноў жа яе ў прадмет выкарыстоўваў. Алера. Ну што, рызыкнем. Нам патрэбны гемы насамрэч, каб добрыя гэты самыя выцягваць. Давайте на гем поставим. Пачакайце-ка, я зразумеў, як яна працуе. Поставить 20. Там 100 можна поставіць, і тады ні халеры там ёсць узнагароды за сотку. Там ёсць, ну, по тыпу і павелічэнні перманентныя, і шмат грошай. Давайте 20-ку поставим, гэта адзінае, што мы можам поставіць. Мы зараз можам 50 на 50, я нешта атрымаю. Давайте. Нічога не... Ну, прадзяўбаў, карацей, просто 20 монетак. Ну, больш мы максимум можам зараз сабе дазволіць яшчэ 8 монет. Дарэчы, я там сумняваўся, куды мне патраціць грошы з царквы. Ага. Пайшлі ў царкву. Зараз мы гэта самае прадзяўб'ём усё, што ў нас ёсць. Самы час, правильно? Так. Ідзем у царкву. Это мне патрэбна адзін абарот яшчэ тут зрабіць. Церква. Разбиваем копилку. Можно разбить только один раз. Вибачаюся, мапу прибрати. Так. Па-па-па-пам. Ось вона. Одна ставка на день. Дякую вялікі, зараз бы прадзяўбліся. Таму што разбіць яе, ну, эту капілку свінку можна разбіць увогуле толькі адзін раз. Я так разумею, на ўсю гульню. Ну ладно. І не вельмі хацелася. Так, ну давайте слот машинку яшчэ рыльнем тады. Ні халеры. Ні халеры. Ні халеры. Троечку пакінуў з таго, што ў нас ёсць. Няхай мне спатрэбіцца яшчэ 20-ка. Яна мне сёння патрэбна. Ну, паспрабавалі. Не вельмі атрымалася. Так, патіо. Распаўсюдзіць гемы альбо дадатковыя крокі. Я думаю, дадатковыя крокі насамрэч узяць. Дадатковыя крокі. Сёння яшчэ паходзім. І гемы яшчэ знайшлі. Пашчасціла. Так, добра. Мы можам такім чынам зараз вярнуцца назад і ўсё гэты калідор прайсці і яшчэ пачыняць сабе пакояў трохі. Але зноў жа, на сёння мы, падаецца, зараз маёнтак ужо ўвогуле запоўнім. Мне павелічэнае шкло цудоўна было бы набыць. Але яго нідзе не набыць. У гэтым праблема. Так.
Куди наперед? Туди драфта додать новий малюнок собі, новий покой. Давайте. Нам потрібно більше покоїв. На выбор яшчэ... А, гэта паляпшэнне перманентнае, выбачаюся, по-моему, так? А, не, паляпшэннем перманентнае гэта дыскеткі, гэта вось... Кожны раз, калі вы выходзіце ў дормітары, пасля таго, як вы выцягнулі драфтавы пакой, атрымліваеце 10. Крокаў, окей. Вестибюль. Калі вы заходзіце ў вестибюль, 3 дзверы ў гэтым пакоі адчыняюцца, і 4-я зачыняецца. Класс. Так, калі вы робіце драфт у гэтым самым у класе, вы можете выцягваць новы план один раз за кожны драфтавы пакой у вашым доме. Угу. Давайте классный покой. Дадам. Перманентно дадам. Удобно. Сённяшняя дата. Окей. Галоўнае... О, пачакайце-ка. Пам-пам-пам-пам-пам. Гэта можа даць... Гэты пакой можа даць нам верагоднасць помпы. Ну, по-моему, помпа каштуе гемы. Калі я не памыляюся. І тое, што я зараз зараблю, гэта ні халеры мне не дасць. Ну, дарэчы, трошкі грошкаў дадалося, можа быць, яшчэ ў казіно прасадзім. Так, тут ні халеры няма. І ўсё, і ключы скончыліся. Ну, тады гэта атрымліваецца... І так, карысны вельмі забег быў, так што, ў прынцыпе, ну, не атрымаю. 26 крокаў. Можам яшчэ ў казіно зайсці, можа быць, нам нешта выпадзе там. Ну і давайте я адразу, пакуль праходжу тут, я набуду сабе вось гэтыя. Ён захавае 2 прадметы з тых, якія ў мяне ёсць, а прадметаў у мяне да халеры, насамрэч, просто гіганцкая колькасць. І перад тым, як пойдзем у казіно, зайдзем, аддадзім гэты самы молот, таму што молот нам апынуўся вельмі карысным. Яго складана зрабіць, патрэбна батарэйка, патрэбна молот, патрэбна рычаг. Гэта складана такі прадмет рабіць, строк. Я думаю, будзем ім карыстацца яшчэ потым. Вітаю, Толануч. Вельмі прыемна чуць. Дзякуй вялікі. Так, давайте складываем наш мега-молот. Вось он, Power Hammer. І он будзе ляжаць тут. І мы зможам скарыстацца ім у наступны дзень, ну, любы іншы дзень, калі мы яго знойдзем тут, так? Молота у нас зараз няма. Ідзем у казіно і прасаджваем рэшту грошай, бо канец дня ўсё роўна. Можа быць, нам проста выпадзе, я не ведаю. Там нешта было, дарэчы, трэба паглядзець яшчэ раз. Так, што-небудзь карыснае тут ёсць? Так, грошы. Окей. Просто грошы, насамрэч. Адзіны выйгрыш, які тут можна зрабіць, гэта грошы. Не. Я не вельмі разумею. Я павінен націскаць па тыпу гэту штуку, каб сабе атрымаць узнагароду, альбо што? Я просто не бачу ні... Вось. Блін. Я зразумеў. Можна дадаткова яшчэ пракручваць гэтыя штукі, калі ў цябе амаль ёсць камбінацыя, ты можаш дакруціць яе. Ну, у любом выпадку, канец грошай. Таму яшчэ вучыцца надо. Нахрен іх. Добра, у нас 14 крокаў, 0 грошай, 0 ключэй, 0 гемаў, і гэта значыць, што мы не можам прасунуць маёнтак аніяк далей,
Таму што вось гэты пакой патрабуе яшчэ ключа, каб на поўнач сунуцца далей. Вось, і маёнтак мы добра сёння адбудавалі. Мы сёння знайшлі падвал, адчынілі яго нарэшце. І падвал даследавалі часткова. Зараз зразумела, што нам патрэбна будзе пазл з рэзервуарам вырашаць нейкім чынам. Гэта будзе свая праблема. І, ну, ў прынцыпе, ўсё. Нічога не да... яшчэ даведаліся, што можна ў румпусе новыя прадказанні атрымліваць. Значна больш прадказанняў, чым думалі спачатку. Цудоўна. І яшчэ 2 прадмета будзе захаваны на заўтра. Я цікава, якія. Ну, там як пашчасціць. Не ведаю, што выпадзе. Канец дня. У падвал мы можам трапіць зараз нават без ключа, што характэрна, можам проста з вуліцы прыйсці. Таму што мы прабілі там праход. Археалагічны шопінг-цэнтр, карацей, у нас. Таму што мы раскапалі да халеры ўсяго і 4 пакоя, 4 крамы зрабілі. Вось такую штуку мы... Сёння маёнтак такі. Калі ў нас выпадзе зараз гэты самы падвал, не падвал, як ён, крыпта, то мы у крыпце сёння паспрабуем знайсці, якім чынам трапіць у падвальную частку, таму што там на мапе указана, што можна. Пытанне як толькі. Адразу разварочваемся і выходзім з маёнтка. Блин, трэба было грошы ўзяць з сабой. Ну ладно, неважна. Пачынаем з гэтага. Так, не выпало нам, на жаль. Давайте два специальных предмета. Блин, 2 специальных предмета. Я ж не поглядел, какие у меня предметы зараз есть. Можно покинуть. Что у нас есть? Выборы какие? Бомбосховище и оборонить нас от эффектов червоных покоев, что добро. Червоныя пакоі даволі моцныя пакоі. Просто праблема ў тым, што калі ў іх, ну, калі іх актывуеш, то ты атрымліваеш вельмі нейкі дэбаг моцны. Вось гэта штука даволі крутая. Мы замест гемаў будзем крокі выкарыстоўваць для нашага падарожжа скрозь маёнтак. І такім чынам, ну, просто нам застанецца толькі манажыць крокі, гемы ўжо не патрэбны ўвогуле. І 2 прадмета. Давайте 2 прадмета. Адразу рыдлёўка у нас ёсць. Давай, рыдлёвачку забіраем. І набор адмычак. У прынцыпе, неблаго. Неблагі камплект. Так, для тых, хто не ведае, не разбіраецца ў блюпрынце, гэта пазл, рагалік, у якім ёсць вельмі асаблівасць вялікая. Ну, глобальная наша ідэя. Нам патрэбна знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым доме, які яшчэ і перабудоўваецца кожны дзень. І дадаткова да гэтага яшчэ мы трапілі да ўвахода, хутчэй за ўсё, у 46-й пакой. Вось сюды. Гэта ўваход у 46-й пакой. Але каб трапіць унутр яго, там было сказана, ну, калі мы яго трапілі, там было напісана, каб пайсці ўверх, то патрэбна пайсці ўніз. Нам патрэбна вырашыць пазл падвала, каб трапіць нейкім чынам у 46-й пакой. Гэта можа быць і фігня поўная. Так, давайте адчыняем пакрыху маёнтак. Праз правы бок. О, адразу молот можам наш атрымаць. Давайте молот не будзем браць. Просто по логіцы, што молот карысны будзе тады, калі мы будзем ведаць, што ім можна разбіць. Няхай ляжыць там у гэтай самай. Просто далей. Адпачывае. Абсерваторыя альбо спальня. Абсерваторыя дасць нам яшчэ зорак папаўнення. Гэта перманентны бонус бясконцы, які нарастае. Спальня дае крокі. Крокі нам пакуль не тое, каб востра. А тут, калі мы правильно пазл вырашым у парлоре, мы гемы атрымаем. Гемы карысная рэч. Давайте парлор возьмем, насамрэч. Нам гемы спатрэбяцца для іншых пакояў. Я бы зараз, калі я правильно яго вырашу, вядома. А то зараз я пазл яшчэ правалю. Так. Гемы знаходзяцца ў іншай скрыне. Ну, дарэчы, сэнс пазла. Одна скрыня гаворыць праўду, як мінімум одна скрыня гаворыць праўду, як мінімум одна скрыня хлусіць, і одна скрыня, і толькі ў адной скрыні ёсць гемы. Так, гемы знаходзяцца ў іншай скрыне. Гэта можа быць як праўда, так і хлусня.
Праўда на іншай скрыне. Добра. Словы іншая скрыня знаходзіцца на іншай скрыне. Ну, гэта праўда. Так. Гэта праўда. А што гэта хлусіць, хутчэй за ўсё? Дзе мы знаходзіцца ў гэтай скрыні? Яна хлусіць. Пашчасціла. Ну, гэта магло быць усё роўна не скласціся, але гэта было самае лагічнае. Так, пакой бяспекі. Можам за гемы яго выцягнуць. А ён нам патрэбны зараз. Пакой бяспекі, пакой бяспекі. Ён дае добрыя праходы ў розныя бакі. Мне гэта падабаецца. Давайте яго возьмем. Так. Ёсць у нас што-небудзь тут? Я нешта нічога не бачу. Абсолютно бескарыснае. Так, добра. Можем пройти далей. Бойлерная. А давайте бойлерную зробім. Зараз я запущу яе яшчэ. Давайте бойлер. Я уже пазл гэты вырашаў. У мяне... А, дарэчы, у мяне ж є шупля. Гэта рыдлёвачка. Давайте выкопаем там унізе. Я так и не поглядел так. У меня рыдлёвачка есть, компас есть и ключи от машины есть. Мне благо. Только мне подается про машину, я сегодня ничего из машины робить не буду. Так, это подается все. Раскопал. Бойлер, давай, запускайся. Так, для гэтага мне патрэбна будзе эту штуку переключить. Актывовать. Бойлер запрацаваў. Доўна. Есть. Dark Room. Блин. Давайте, нехай будзе. І он выключыцца, так? Выключыўся. Ну, чаго я яшчэ чакаў, правильно? Каб уключыць Dark Room, нам патрэбна будзе пакой з... Ну, это панель, карацей, электрычнасці. Архівы. А яны падсвечаныя, бачыце, электрычнасцю? А што калі мацоўню? А давайте просто мацоўня, электрычнасць. Палову наших крокаў мы згубім. Гэта поўная лухта. Але зараз гэты праход таксама не закрыўся. Гэта значыць, што мы можам адчыняць і у прыхожую далей дзверы. Гэта добра, але бескарысна насамрэч таксама. Электрычнасць ёсць, яна ідзе ва ўсе напрамкі. Што я яшчэ магу зрабіць з гэтым? Плавільня. Большая верагоднасць чырвоных пакояў. Плавільня працуе, таму што электрычнасць падаецца. Монеточки трошки. Так, добра. Яшчэ чырвоныя пакоі. Што ў нас ёсць? Можа, вось гэты пакой мы ніколі ў яго электрычнасць не падавалі. А, блин, там электрычнасці... Там было показано, што электрычнасці няма. Меншая верагоднасць таго, што будуць прадметы. Ну, такое сабе. Міла. Ну, такое сабе. Я зараз трошки тупануў. Не трэба было гэтага рабіць. Электрычнасць гэтая штука не праводзіць, на жаль. Ну, тады апошні пакой застаўся, які мы можам правесці. Лабараторыя. Электрычнасць у лабараторыі. Ей! Зараз мы, можа, пазл вырашым гэты. Лабараторны. Так. Вось гэта штука. Электрычнасць падаецца. Так. Дадатковая сіла. Што ты ў нас? У мяне была ж нейкая по тыпу схема. А, вось гэтая. Перыядычная табліца элементаў. Я расшифраваў яе ўжо, так?
Так. Натисни 3 вверх після дев'ятки. Это что? Только ли я это все выключу? Мне падаецца, улту я нейкую зрабіў. Так, 10 Цельсия. Пачакайце-ка, што калектарную тэмпературу можна з тэрмінала счытаць неяк? Што ў яго ёсць? Лабараторыя. Дарэчы, эксперыменты трэба будзе паглядзець. Эксперыменты. Выставить наши кроки на 40. Так. За кожную гэтую. Давайте зараз нам 40 крокаў, можа быць, атрымаем сабе і хопіць. Это на один раз толькі, але... Што? Вось яны. Вось, выставілася на 40 крокаў. Цудоўна. Так, атрымалі сабе 40 крокаў ні за што. І гэта штука расшифроўваецца. Мы ўжо гэтую штуку расшифравалі. Яна кажа, націсні 3 уверх пасля 9. То калі зараз мы ўсё гэта ўніз павядзем. Раз. Ось так. Так і зрабілі. Што мы зрабілі? Што гэта такое? Проход на вуліцы адчыніўся. І ён вядзе у, я зразумеў, у грот, перманентны анлок. Кожны дзень мы можам... Ага. Па-першае, мы адчынілі грот. Па-другое, мы атрымалі сабе магчымасць даць доступ да аднаго адключанага тэрмінала. І гэта на кожны дзень. А тэрміналы. Адзін з іх дазваляе... Тэрмінал у офісе дазваляе распаўсюдзіць грошы па гэтым самому, па маёнтку. І выплаты правесці. А гэты тэрмінал дазваляе правесці эксперыменты. Нам не абавязкова патрэбна лабараторыя, каб праводзіць эксперыменты. Я нас віншую. Гэта вельмі моцны апгрейд. Давайте выберемся на вуліцу. Зараз у меня пакой крокі ёсць, я яшчэ тут паспрабую. Акварыум. Так. Не, давайте вот это сховішча зробім. Альбо акварыум пахнуць. Не, акварыум бессэнсоўна. Давайте ресурсаў лепей забяром. Так, ёсць перманентны анлок. І гэта добра. Ідзем на вуліцу. Так, не туды. Праз бойлерную, так? Я правильно запомнил? Так, праз бойлерную. Што бы ни было, сённяшні дзень ужо ўдала. Перманентныя анлокі, іх вельмі абмежаваная колькасць. І што б мы не рабілі, мы адразу атрымліваем сабе плюс. Зараз у гэты грот пойдзем. Толькі я монетку закінуў у фонтан. Оп. Я спадзяюся, што раней ці пазней, як гэта асушу, гэты фонтан і забяру ўсе свае грошы. Вось ён. Что это такое? Ё-моё! Не холера, у вас тут серверная? Так, там вось бачу терминал. А ты? Микрочип. А чаму ён павінен быць кудысьці ўстаўлены? Ага, ну яго сюды можна уставіць, як бы. Розныя микрочипы. Микрочипы. Чапа-чапа. Так, Black Bridge.
Пароль адміністратора ад Блэкбриджа. У нас же быў, по-моему, пароль, не? Мы не змаглі яго атрымаць. Мы нешта мы чыталі пра пароль. Зараз я нататкі ўсе пераглядаю. Пароль адміністратара адсутнічае. Імя чалавека было, нейкая там бланіна з іменем чалавека. І вось калі мы яго імя даведаліся бы, яго поўнае імя, то яно бы падышло. А што калі гэта будзе Кірк Даррен? Кірк? Не. Адмін не знойдзена. Даррен. Не, у меня просто імя одно запісанае, якое па тыпу не, гэта сапраўднае імя. І ўсё. Я ўпэўнены, што гэта з іменем павінна быць. Так, пачакайце-ка. І вось такі ж сімбаль у сервернай. Атрымліваецца... Давайте вернем назад этот чип. Мне патрэбна 3 чипа, каб 3 чипі чапа-чапа, каб адчыніць гэтыя дзверы. Окей. О, нотаточка. 1 пропуск 100. Давайте зробім. Скриншотик ёсць. Я ж не может быть, чтобы каб гэта быў і быў паролем, не? 1 пробел 1 0 0. Не. Не можа гэта быць імем той пісьменніцы. Мы нібыта знаходзілі яе пашпарт, нешта кшталт гэтага. Там быў ж пашпарт падстаўны, по-моему. Давай паглядзім. Тут ты чаго? Пачувай, катусь. Так, зараз я знайду. Так. Шукаю зараз імя. Там была... Там літаральна было у некаторай штуцы сказана, што... Вось, admin key. Першыя 4 літары вашага апошняга імя. Першы і 5 сімбаль... Я, што за халера? Першыя 4 літары вашага апошняга імя, і пасля гэтага ідзе ініцыял. Першы і апошні сімбаль павінны быць вялікімі. У нас ёсць, ну, літаральна Руота. Містер Руота. Бла-бла-бла. Місіс Бэббидж сказала мне бла-бла-бла. Руота. Толькі у містера Руоты якое поўнае імя? Гэта не павінна быць не пісьменніца, гэта павінна быць Руота, то бок Руот і ось ініцыял. А дзе падказка на імя? Містер Руота. Імя гэтай жанчыны, яе пашпарт. Джей Рибан. Гэта несапраўднае імя, дыпламатычны пашпарт. Гэта не яна. Давайте я вам покажу, а то, блин, я лістаю гэтыя, ну, скріншотах, якіх мы панарабілі да халеры. Я вам не показываю. Вось пашпарт. Гэта не яна. Нас цікавіць вось гэта зараз. Я знайду. Нататка вось, містер Руота, бла-бла-бла-бла-бла, і гісторыю пра пароль, і у сярэдзіне там, можа, дрэнна бачна. Вось так, каб чытаць было прасцей. Там унізе вось ёсць, зараз я так само перайду яшчэ. Бачыце, чытаем. Ключ, першы 4 літары вашага апошняга імя, і гэта містер Руота. То бок падтрымліваецца Руот. І пасля гэтага ідзе ініцыял, то бок першая літара імені. Вось. І першы і апошні сімбаль павінны быць вялікімі літарамі. І далей нам патрэбна нейкім чынам даведацца імя Руоты. Я не памятаю, каб яно праскаквала. Ну, то бок гэта не тое імя, гэта Рибан, Джен Рибан. І гэта якраз таки пісьменніца, так? Гэта яе пашпарт. Мы фатаграфію зрабілі. Denoted inverse. Так, это у нас, я
фоткі рабіў шмат разоў. Гэта падказка, як тую штуку адчыняць. Гэта кнігу я рабіў. Фоткі. Это вось разорваная эта версия книги. Не ведаю. Это ўсё не тое таксама. Колькі ж усяго нароблена. Геаграфія. Вось інфармацыя па геаграфіі. Таксама сімвалы розных краін. Тут таксама не вельмі важна. Тут можна вось сімвалы гэтыя яшчэ прачытаць. Дзесьці была схавана яшчэ. Блин, матэматычны пазл. Вось гэта парны пазл, які я не ведаю пакуль яшчэ ў чым прыкол. Ён нам не трапляў ніколі. Імя Хербі. Можа быць гэта Хербі Руота, не? Так, Кортні. Вось он ліст, 7-й ліст, які мы знайшлі. А, ну вось он, 7-й з 8 лістоў, гэта 7-й мы знайшлі толькі. Яшчэ 6 ёсць. Гэта у нас фотаграфіі. Гейб. Хелл. Містер Реване. Гэта таго, якога выганяюць працы. Далей інфармацыя нататкі. Пра пісьменніцу інфармацыя. Про пісьменніцу. Розныя штукі, якія таксама... Блін, про роту нічога ў нас няма. Зоркі. Вось гэта тэст. Атмасферны ціск. Рэндальф. Не, гэта не тое. А, ўжо пайшлі ўсё. Правильно ж не будзе, я зараз я пераправеру. Не, там уже ўсё. Розная лухта. Блин. Мне падаецца, у меня просто няма. Альбо... О, вы паглядзіце на яго. Лапу выставіў. Оп, і схаваў. Так. Блин, ну тады у нас няма імені. У нас ёсць род, і мы можем просто падабраць. А што... А давайте просто падбяром. Гэта займе пэўны час, так што адпачывайце. Род. А. Не. Род. Блин, можа па клавіатуры просто пайсці. Б. Это займе пэўны час. Род. С. Род. ABCD. Род Д. Не. Род. И. Род. И F. Не. Род. CD, E, F, G. Алфавіт узгадуємо усе. H. G, H, I, J. Так, правильно. Опа. Ключ быў деактываваны. Road H. Холера. Это правильно было, атрымліваецца? Road H. Ключ адміна быў деактываваны. H, I. Няма такога адміна. I, J. Окей. Ну, гэта быў правільны, я так разумею, і далей я просто хернёй займаюся. Окей, L. Можа, я павінен яго актываваць дзесьці яшчэ? Ну, по типу, сказаць, што рота павінен усё яшчэ працаваць ключ. Ну, адмінскі пароль гэта. Не, вітаю, містер Сінкер. Рот H1, а чаму 1? Павінна быць 5 літар. Ну, па анатацыі. 4 літары апошняга імя і ініцыял. То бок рот, там рота апошняе імя. Новы ключ. А, ну по типу, што яму
Блин, мне падаецца, што... Ну ладно, давай паспрабуем. Это абсурдна абсалютна, але чаму б не? Не, не яно. Мне падаецца, мне патрэбна нейкім чынам яго актываваць. Хутчэй за ўсё з тэрмінала сістэмы бяспекі. Давайте да сістэмы бяспекі пойдзем. То бок мы просто даведаліся, якая першая літара яго імя. Ну, літаральна так. Ну, гэта адзінае, што мы атрымалі з гэтага ўсяго. Давайте пойдзем да тэрмінала яшчэ ў пакоі бяспекі. Можа быць, на гэтым тэрмінале кантроля бяспекі можна актываваць адміна. І я просто прадзяўбаў гэты момант, я не памятаю гэтага. Так, праверыць, што знаходзіцца ў сістэме. Так, мы ўжо ўсё сабралі. Ключ карткі. Зараз працуе. Давайте налада яе зменім, каб яна у офлайн рэжыме была адчыненая. Гэта наладу зменім. Так. Тэма, і мы можам толькі падключыцца. І мы ведаем пароль Swan Song. Пароль прынят. Так, доступ да тэрмінала. Які яшчэ тэрмінал у нас можа быць? Мы можам один раз за дзень зараз падключыцца, выкарыстоўваючы пратакол Black Bridge, я магу атрымаць доступ да тэрмінала, які адключаны. Так, лабараторыя ёсць, сховішча і офіс я магу атрымаць яшчэ, нягледзячы на то, што ў мяне іх няма. Так. Сховішча я ў любым выпадку не атрымаю. Сёння давайте ў сховішча паглядзім. Так, сейф, монітор радыяцыі, давайте паглядзім. Радыяцыя трошкі вышэй, чым нормы, 4,2. Ну, не только праблема. Сейф можна выставіць, але навошта ён нам... Атрымліваецца так, мы у сховішчы можам толькі гэта і зрабіць. У прынцыпе, усё. Мы больш нічога тут нармальна не наробім. Давайте паспрабуем яшчэ трохі маёнтак даследаваць, але мне падаецца, на сёння гэта будзе літаральна. Мы вельмі шмат крокаў згубілі. Хоць і перманентны адлок атрымалі. Ну, то бок, плюсы ёсць, але ёсць і мінусы. Бібліятэка. Вось гэта будзе карысна на сёння. Так. Чого ж больш няма? Няма. Бібліятэка, і гэта закрые нам любыя іншыя праходы. Вось яна кніга. Новая падказка. Мэріан Мэрігольд. Яшчэ адна дзіцячая кніжка. Так. Sundial Publishing. Гэта кніга, якая выйшла пасля яе знікнення. All he needed was to find a new clue. If he found a new clue, he'd know what to do. If he knew what to do, he'd likely tell you, for you are looking for a new clue too. He had retraced his sketches and studied the files, reviewed all his cases and gone through the piles of the evidence present and precedents evident, and retraced his steps as it stretched on for miles. Corner cases. Parlor patio. Nook. Office library. Entry. Что там еще написано? Dead. Cases. Мертвые кейсы. Блин, я зараз... Гэта ўсё, гэта сама. Блин, я не магу наблизіць там вось справа. Так. Гэта кніжка, у якой хутчэй за ўсё ў словах ні халеры не будзе, але трэба за малюнкамі сачыць. He had looked high and low in all of the rooms. He had searched every corner in each of the tombs. In this particular case, he had checked every space. If he found a new clue, he would know what to do. Прытрымлівайцеся левага. Глядзіце. Гэта ўсё часткі пазлаў, тое, што мы тут бачым. Кірпічы толькі мяне. Гэта дашка, гэта дашка маёнтка. Прытрымлівайся левага. І вось яны можна, ну, свечкі у царкве, таксама яны.
Там у пачатку напісана, што гэтую кнігу падарыў нехта там. Гэта мы падарылі гэтую кнігу, гэта мы яе набылі і дадалі ў бібліятэку. He looked and he looked, under beds and in nooks. He questioned the maids, he questioned the cooks. It was already over when he spoke to the chauffeur, who told him new clues were found only in books. So tome after tome, треба буде прочитати назви, after tome that the library loaned, and the books that he had that he already owned, were searched from their covers all the way through. If he found a new clue, he would know what to do. А тут направо тут показує і яще назви книг. Так, різні кольори яще. Uncle Ave, Draft the Sixes. Так. He changed all the letters in the lines that he found. He checked all the colors of the spines that were bound. He doubled the meaning of each seasonal greeting and found that the diction of each word was sound. Draft the Sixes. Right. Right. Your name. Lore worded and Gates. Gates. Mary. Mary. Right, the Sixes shifted extras, the fixed. Різні перестановки слов і западаючі слова. He stayed up all night and studied the maps. He laid out the floor plans and measured the gaps. And if his director was considered a trajectory, it was nothing short of a full mental lapse. Гэта ні халеры не дае як результат. Я не магу прыйсці да нейкага... Быццам бы мне передо мной паклалі пазл, які я не разумею, што я павінен з ім рабіць. О, пачакайце, камера адвалілася. Так, а чаго ты камера адвалілася? Катусь-то на месца. Вось. Ёсць. Катусь назад. A man obsessed and cuckoo too, they would say, and he would wander through. The best medicine is not yet evidence. If he found a new clue, he would know what to do. Мне падаецца, мне патрэбна гэтае самае павелічальнае шкло, каб разабрацца. Там нейкія мелкія нататкі ёсць. And having read this book so many times, having scored over each of its cryptic lines, have you exhausted your search? Have you seen all of the signs? Там мелкие нечто, вось подписи, и нам павелічальнае шкло. The suspect is minor. The suspect is minor. The suspect is major. The suspect is a key. А што калі? Тут вось гэта цікавая штука. Гэта самае, блакітныя нататкі, яны the suspect is minor. Чырвоная нататка надрукаваная, яна можа быць проста супадаючая па гуку, па сагучнае слова ёсць. Трэба будзе глядзець глядзім за чырвонымі нататкамі, якія раздрукаваныя. Or is there perhaps something new, something overlooked but not in view? Have you finally found it? Could it really be true? If it's a new clue, you know what to do. Мне патрэбна павелічальнае шкло, каб нармальна гэту штуку разглядаць. Так, а дзе я яго могу знайсці? У мяне не той, каб шмат насамрэч выхадаў засталося. Ну, потому что кроки скончиваются, и я маю проблему. Дакладна пазл. Я ўпэўнены, што на паменшаных там картинках ёсць штосьці, нейкая інфармацыя. Кнігі заўсёды былі вельмі карысным сродкам новай інфармацыі. Ну, то бок яны давалі мне нешта яшчэ, з чым я мог працаваць. Звычайна. Не абавязкова. Так, тут ёсць один пакой, які я магу адчыніць тэарэтычна, хоць і не бачу. Картка ў мяне ёсць? Карткі ў мяне няма, тады гэта проста марнаванне часу. Так. Не, гэта канец. Ні халеры я сёння не зроблю больш. 6 крокаў засталося. Іх няма куды патраціць. Гэта канец дня. Просто канец дня. Кніжку я не пачытаю.
Там у мяне няма выхада, мне патрэбна картка яшчэ, каб далей прайсці. Чырвоны катэдж. 4 чырвоных пакоя. Ну, у прынцыпе, мы добра далі рады сёння. Мы адчынілі новы перманентны анлок, і зараз мы можам, дарэчы, карыстацца лабараторыяй. Вось. Лабараторыі без неабходнасці таго, каб хадзіць у лабараторыю, бо лабараторыя выпадае даволі рэдка. Яна, ну, я звычайна знаходжу занадта позна. Так. Ідзем на вуліцу. Трэба было манеткі ўзяць адразу. Ну ладно. Калі будзе вось тут альбо бомбасховішча, альбо гэты самы. Не, бомбасховішча мне, дарэчы, не патрэбна. Не, тэрмінал там зачынены, блин. Альбо бомбасховішча, альбо гэты быў бы, як ён забыўся. З галавы вылетела назва. Склеп, карацей. Вось у склепе можна было бы тады пашукаць выхад яшчэ. Там дакладна ёсць выхад далей у падзямелле. Так. Я сюды прыйшоў дзеля тэрмінала. Я жадаю пачаць лабараторны эксперымент. Подключиться у сетева. Swan Song пароль. Сонний код. Дивіть на мене. На жаль, вам не бачно. Так. Network. Доступ до терміналів. Активні термінали. Лабораторія. Будь ласка, активувати по протоколу Blackbridge. Подрихтовать эксперимент. Ага, ну такие собі. Альбо скриню на уваході атрымліваць. Кожны раз, калі я раблю нешта. Уклаўся ўжо назад. Зручна. Вось, 3 акварыума. Чаму акварыумы такія по типу даданыя? Ну, акварыума ёсць плюс, ён лічыцца як усе пакоі, усе типы пакояў. Альбо атрымліваць 3 залатых за кожны чырвоны пакой у нашым доме. Я не жадаю зараз чырвоны дом рабіць. Кожны раз, калі мы выцягваем краму, мы атрымліваем невялічкую скрыню на ўваходзе. Вось такая камбінацыя няхай будзе. Мне цікава, што будзе, калі я так выйдзем з лабараторыі, подключимся до гэтага. Што у нас па радыяцыі? Па радыяцыі просто гэта... Вось, калі будзе больш за 12 мікразівертаў, мы атрымаем, ну, закроюцца ўсе дзверы ў доме. Не, усе дзверы ў доме, наадварот, аўтаматычна адчыняцца? Цікава. Зноў жа, яшчэ раз. Бла-бла-бла. No doors in the house will automatically unlock. Мне карысна высокую гэтую самую. Я думаў, што наадварот, па тыпу, трэба, ну, трымаць радыяцыю ў парадку. Вось, але наадварот, мне патрэбна актываваць эксперыменты. І падвышаць радыяцыю. Цікава. Таму што гэта адкрывае ўвесь маёнтак тады. Так, унізе там прайсці няма сэнсу. Я магу праз цэнтральны... Я учора мог усё яшчэ пахадзіць. Ну ладно. Неважно. Я продзябаўся трошки. Так. Давайте вось так. Ключа у мяне няма, таму я не адчыніў гэта. Камісарыят. Давайте яго. Маска для сна. Цудоўна. Металлодетектор таксама добра, але маска для сна ў доўгую. Не, давайте металлодетектор. Не, так рана у забеге металлодетектор будзе карысна. Так, вось гэта. Нам гемы патрэбны.
Трэба, дарэчы, вельмі уважліва сачыць за сценамі, які, можа быць, не дзесьці можна разбіць сцяну. Яшчэ. Хоць неяк падазрона выглядаючыя, трэба сачыць за імі. Абсерваторыя. Мне падабаецца гэты варыянт, але... Ну, давайте абсерваторыю возьмем. Опа. Где тут у нас? Что у нас? А, вось і ключик. Так, усё на 50% танней, гэта добра. Яблычкі смачненькія сёння і дадатковы ключик. Ідзем назад. І я пайду ўвогуле да ўвахода. Зараз. У мяне зараз 2 ключа. Адзін я выкарыстаю тут. І гэта грошыкі. За гэтыя грошыкі я набуду сабе яшчэ прадметаў. Я набуду сабе маску, шуфлю і соль. Ось. Кожны раз, калі мы нешта будзем есці, мы будзем атрымліваць больш крокаў. Так, гэты ключ я не буду пакуль выкарыстоўваць, мне на апошні. Кожны раз, калі вы выцягваеце пакой, давайте, няхай будзе. У нас будзе больш крокаў тады. Маска плюс яшчэ будзе даваць. Мы зараз крокаў будзем шмат набіраць. Гэта добра. Так, тут альбо тупік рабіць, альбо паварот улева. Давайте паварот улева зраблю. Потому што там ежа таксама будзе. Яблычкі сёння асабліва смачненькія і яшчэ соллю. Ух, 6. Адразу крокаў. Дворик. І можна сабе молот гэта забраць. Молот я забіраць не буду. Я думаю, што я магу абысціць без гэтага. Пакуль. Тым больш, што я не ведаю, дзе мне што разбіць яшчэ. Навошта мне? Так, пачакайце-ка. На што ён рэагуе? А, вось монетка. І яшчэ крокі. Ух. Мне падаецца, сёння будзе даволі ўдалы забег. Пакой для малявання. І тут улева і ўправа. Так. Гемы вось тут можна зарабіць. Я думаю, гэта няблага было бы зараз. Гемы гэта добра. Больше нічога тут не бачно, не? Не бачно. Так, адзін кажа праўда, адзін хлусню, і у адным ёсць толькі гемы. Гемы на стале за табою. Не, хлусня. Добра. Гемы ў гэтай скрыні. Магчыма, праўда. Усе, кожная фраза, якая кажа, дзе знаходзяцца гемы, гэта хлусня. Гемы знаходзяцца у блакітнай скрыне. Але ты ж тады таксама хлусня. Гэтая штука хлусіць. Ну, па тыпу, яна не можаш... Ну, яна кажа, што кожная фраза, якая кажа, што гемы... Дзе знаходзяцца гемы, гэта хлусня. Калі яна гэта праўда, то яна не можа мець рацыі, што гемы знаходзяцца ў блакітнай скрыне. Тады атрымліваецца, гемы толькі ў белай скрыне могуць быць. Правда. Так. Гэта у нас. Далей ідзем. Ідзем на поўнач. Секретны праход можа выцягнуць. Альбо бібліятэку. Бібліятэку давайте. Бібліятэка заўсёды карысна. Тады ўсе тры скрыні хлусці, гэта не можа быць. Так, вось оно і праблема. Опа, ключик. О, яшчэ 3 ключа. Цудоўна. І вось яна наша бібліятэка. Ёй скарыстаемся. Павелічальнае шкло. І вось зараз бы мне было бы добра тая кніга, якую я пропусціў. Ну ладно.
Давайте гісторыю Аріндіі. Праклён чорнага моста. Давайте вось яго. Праклён чорнага моста. Можа там падказка будзе на гэтай самай. Падказка на пароль адміна. Адзіная скрыня, якая не хлусіць, тая, у якой спіць каточак. Гэта праўда. Бойлерная. Бойлерная нам, дарэчы, зараз не так патрэбна, атрымліваецца, так? Мы можам проста праігнараваць яе і канферэнц-зале ў сабе ўзяць. Яна і калідору нам дасць больш. О, вось, дарэчы, вось гэта я жадаў праверыць. Safe code 9083. Мне просто падаецца, што там сагучныя штукі. Safe code. Safe code 9083. 9083. Ладно, не ведаю. Есть такая старая штука. Так, усе нотатки, разместите их у офисном сейфе. Калі раздрукаваныя, то яны хлусня. Што калі яны не хлусня? Што калі яны толькі часткова хлусня? Так, гараж альбо гасцевы пакой. Гараж дасць нам яшчэ больш ключыкаў. Давайте ключики возьмем. Так, раштунок нейкі ёсць? Вось нотатачка. Миссис Бабач. Кристоф. Третий раз. А, не, пачакайце-ка. Ад рукі напісаная хлусня. Правильно? Толькі ад рукі зараз нотатку гляджу. Чырвоныя нотаткі хлусня. Акрамя тых вывадкаў, калі яны напісаны ад рукі. Окей. Тут жа сцены ніякіх няма разбівальных, не? Зноў шоурум. Шоурум моцная штука, калі у вас грошы да халеры. Давайте адчынім шоурум. Няхай ён будзе. Паспяховы эксперымент. Вось у нас зноў можна атрымаць сабе за 20 монетак. Компас. Блин, ну ладно, давайте назад тады пойдем. Зараз пакуль адчыняць далей не будзем. У нас абсерваторыя ёсць яшчэ, і на ўваходзе у нас ёсць трохі скрынь. Мне бы гемаў зараз атрымаць. Я спадзяюся, што ў тых скрынях будуць гемы. Крокаў у нас даволі шмат. Так, гэта скрыня адчыненая. Колодки кот, а? Вы поглядите на его. Так, за 20 мы можем набыць сабе той амулетик і таким чынам захаваць сабе частку сваіх прадметаў. 2 прадметы, калі дакладна. Толькі яны будуць выпадковыя, адзін мінус. Срэбраны ключ вядзе да пакоя з вялікай колькасцю дзвярэй. І 1 гем. Што мне з гэтым усім рабіць? Так. Воркшоп няхай будзе. Опа, і рычаг яшчэ ёсць. Рычаг я, можа, прыхаваю. Ну, пакуль не буду карыстацца ім. Ну, паглядзім зараз, карацей, што у нас атрымаецца. Яго можна з лампатай аб'яднаць, так? І зноў патрэбна, хутчэй за ўсё батарэйка спатрэбіцца, каб палепшыць, так? Павялічальнае шкло, гэта ў нас будзе вось гэтая запальвалка. Так, шуфляй у нас толькі аб'яднаць гэта ў адзін прадмет. Гэта нікуды не пойдзе, і маску таксама нікуды не праткнуць. Ну, адзінае, што я магу зараз зрабіць, гэта аб'яднаць металодэтэктара з шуфляй. І мы так і зробім, я думаю.
Потому что это літаральна адзін той же прадмет, просто аб'яднаны ў адзін. З яшчэ большай верагоднасцю атрымаць што-небудзь па результаце. Так. Вось гэта мы скарыстаемся. Спальняй. Опа, гем. І зараз я спадзяюся, у нас будзе праход управа, таму што у нас інакш заблакавана даволі тэрыторыя будзе. Няма праходу ўправа. Ну, цудоўна, а? Гульня, дзякуй вялікі. Сістэма бяспекі. Яна толькі нам можа падказаць, што ёсць у гэтым самым. О, давайте... Блин. Можа варта, не варта. Я просто думаю, у пакоі з брейкером. Хотя я могу. Цікаво ось. За сцены. Тут няма ніякай падазронай сцяны. Не? Я зараз могу адчыніць гараж. Просто таму, што могу. Карткавую сістэму я адключаць не буду. Таму што мне патрэбна гэты пакой бяспекі якраз такі, якога мы маем. Там можна гэтай самай атрымаць сабе трошкі перавагі тым, што карткавую сістэму можна поўнасцю адключыць, і усе дзверы з карткавай сістэмы яны будуць адчыненыя заўсёды. Гэта вельмі моцна, але патрэбна 2 пакоі. Дарэчы, наконт таго, што патрэбна 2 пакоі. Так-то мы зараз можам адзін раз за гэты самы, адзін раз за дзень мы можам атрымаць доступ так да тэрмінала. Так што тэоретычна я мог бы сістэму бяспекі адключыць проста адсюль, адкуль-небудзь. Вось толькі я скарыстаўся ўжо сховішчам і запусціў эксперымент, так што не варыянт. Срэбраны ключ, шмат праходаў. Давайте яго. Ратонда. Ратонда альбо гэта, але гэта будзе блокам нашым. Пойдем. Царква. Мне падаецца, царква зараз самый найлепшы варыянт для нас. А не, пачакайце-ка, ратонда можа... ратонду яшчэ я не скарыстаюся, у меня ж гемаў не хопіць. Перакінуць. Давайте перакінем. Архівы. Давайте архівы. Я не бачу лепей варыянта. О! Монетки в архивах знайшліся. Карткавая сістэма. На жаль, я ею не скарыстаюся. Коридор, будуар. Яшчэ больш крокаў. Давайте будуар. У меня ж есть павелічальнае шкло. Мы зараз гэтым скарыстаемся. Вось ты. Па-першае, я паразглядаю іншыя штукі. Ага, на павелічэнні сейфа не зразумець, што там. Я думаў, што гэта падкажа мне, але не. Казкі няма. Монетка яшчэ валяецца. А што калі? 9083. Можа яно адваротны бок па тыпу? Не ведаю. 9083. Не? Не. Не разумею, як гэты код працуе. Бойлерная. Бойлерная? О, тоннель. Заўсёды мейце вы як варыянт яшчэ адзін туннель. Давайте тоннель, у нас ніколі яго не было. Вельмі цікава. Тоннель нам дазваляе такім чынам просто поўнасцю прарыць тоннель літаральна да канчатковай кропкі. Што няблага, у прынцыпе. Гэта калі патрэбна, ну, рэальна прайсці гульню, і нам патрэбна вельмі далёка на поўнач забрацца. Тоннелем можна рэальна проста прабурыць сабе калідор. Ну, у сэнсу зараз не вельмі шмат у тым, што я зрабіў. Але я зараз ведаю, як гэта працуе. Так, офіс. Офіс можа быць карысным, лабараторыя нам уже не патрэбна. Офіс распаўсюдзіць грошы па маёнтку. Я офіс не выцягнуў.
Давайте яшчэ новый драфт. Соляриум. А давайте соляриум. Нехай буде. Шмат крокаў у нас у гэтым забеге. Але сэнсу ў гэтым не шмат. Так, у архівы ідзем. І можам выцягнуць яшчэ пакой. Локер. Сауна. Локер, сауна. Локер, сауна. Локер, сауна. Давайте на завтра лепей возьмем себе крокаў, потому что мне падаецца гэты забег ужо ідзе у 0. Мы просто скончваем яго. Так, гэтую штуку мы адчыніць не можем, потому что карткі няма. Добра. Давайте тут адразу набудем. У нас есть 40 монет. Хронограф гэта толькі на сёння. І пры гэтым ужо позна, напрыклад, для хронографа, таму што мы не шматна выцягваем. Ну, тут паўсюль тупікі, і гэта літаральна мы архівы толькі максімум адчынім, нейкім цудам, я не ведаю. Давайте возьмем просто гэта на заўтра, каб у нас захаваліся прадметы часткова. Так, што я яшчэ магу? Ну, тут вось адчыніць толькі у машыны. А, у меня ключа ад машыны няма. Ну, я могу дверь адчыніць. Вось і ўсё. Канец. У прынцыпе, гэта ўсё, што можна было зрабіць сёння, ўжо зроблена. Так, катусь перабраўся, бо жонка прыйшла, і катусю ўжо цікавей, што яно там носіць. Так што я думаю, я вам зараз камеру адключу. Яна вам... Калі ён з'явіцца, я вам абавязкова включу. Там фрэюшка ёсць ва ўдалым месцы. Але мне туды камеру запихнуць даволі складана. Давайте-ка... А можа паспрабую, давайте-ка пагляджу, як гэта выглядае ўвогуле. Я не ўпэўнены, што гэта добра атрымаецца, але я паспрабую. Фрэя таксама можа збегчы. Так, ось яно там. Будзе вам Фрэя. Працаваць не час? Не, я ж на выходных. Ну, у мяне бліжэйшыя 2 тыдні выходныя. Я думаю, зладзіць нейкі доўгастрым, на якім я буду сядзець і, карацей, просто прайду нешта амаль цалкам. Ну, каб, карацей, доўгі-доўгі стрым на праходжанне чагосьці. Таму я нікуды не спяшаюся ўвогуле. Я, можа, прырвуся, таму што, ну, на сёння буду скончваць дзе-небудзь, там, можа, яшчэ забег адзін зраблю. І буду скончваць на сёння, таму што ўсё ж такі так шмат размаўляць з незвычкі. Ну, такое сабе, тыдзень ужо не размаўляў так. Ну, ось, не вельмі добра напружваць так горло. Так, у мяне ёсць гэты амулетик ёсць. Закінем манетачку. Што я яшчэ магу зрабіць у гэтым забеге? Нічога ж, правильно? Канец забега. Ну так, архівы я не адчыняю, не магу ўлева прайсці, таму што там картка патрэбна. У гэты пакой я так і не трапіў, знізу я не траплю, таму што мне зноў патрэбна картка. Там на ліфце, каб падняцца, патрэбна карткай скарыстацца. Так і Фрэя вырашыла, што хопіць. Так, добра, ладно. І так, тады выключу. Аватарку вам верну. Да, Alien Isolation трываецца 1000, дзякуй вялікі. Давайте конец забега гэтага, таму што ўсё роўна не будзе лепей. Накладна, я ж нічога не магу зрабіць. У мяне 19 манетак. Я набыў ужо амулетик гэты. Я не магу нічога скласці, скрафціць такога і схаваць на заўтра. Ну так, гэта конец забега.
Гэта тыдзень будзе як звычайны, то бок пачынаючы сённяшняга будзе ўсё як звычайна. Стрымім мы з 10 па Польшы, з 11 па Мінску. Гуляемся ў штосьці, што нам выпадае. Ну, па тыпу, што зараз праходжу, зараз я праходжу Блюпрынца. У пятніцу мы гуляем у тое, што перамагае па галасаванню. І ў пятніцу мы круцім рулетку яшчэ, каб вызначыць, во што мы будзем гуляць на аўторак. У нас папярэднюю пятніцу перамагла The Forest, і на аўторкавы стрым добра было б узяць The Forest, але я вырашыў, што мне патрэбна нешта больш спакойнае на першы стрым пасля хваробы, таму мы гуляем у Блюпрынца, і я дадаў The Forest назад у спіс. Так, я паспяшаўся, трэба было... Ну ладно, бібліятэка. Хай наступная. Я туды нават не пайду, адразу пабягу ў пакой, паспрабую. Open Age атрымлівае 1000, дзякуй вялікі. Пабягу ў знешні пакой, паспрабую яго адчыніць. Мне падаецца, мы вельмі... Ну, мы ўжо у Блюпрынц 10 за палову перавалілі, можа быць нават вельмі блізка да канца, калі ведаць, што рабіць. Школьны пакой, 8 класрумаў. Давайте сёння школьны забег будзе. Тут же нічога больш няма. Капаць я гэта не магу. Дарэчы, якія прадметы? О, глядзіце, я гэты месяц атрымаў сабе на сённяшні дзень. То бок, атрымліваецца, у мяне яшчэ 2 прадметы захаваецца. Цудоўна. Я не думаў, што ён сам можа сябе захоўваць. Так, это школьныя... Карацей, у нас зараз у маёнтку будзе шмат класаў, таму мы іх будзем будаваць. Яны з'яўляюцца, гэтыя класныя пакоі, яны з'яўляюцца адказамі на пазлы ў маёнтку. Вось. Не заўсёды зразумела, які і куды, але... Ну, у нас, напрыклад, ёсць адзін, які я не ведаю, куды прыткнуць. Але я жадаю гэтыя адказы паатрымліваць. Так, бібліятэка будзе наступнай. У нас там ключик, по-моему. Ой, ключик. У нас там, по-моему, уже ўсё нешта ўзята на сёння. Ключы ад машыны. Малаверагодна, што спатрэбіцца, але калі спатрэбіцца, то спатрэбіцца, будзе добра. Вось і нам бібліятэка наша. Кніга. Праклён чорнага моста, Black Bridge, так же сама, як і называецца протакол, які мы там скарысталі. Давайте я буду зачытваць зноў жа. Па-ангельску прачытаю, і потым, калі патрэбна, нейкую інфармацыю важную буду вылучаць. The legend of Black Bridge is one that's well known to the people of the Grand Realm, where versions of this tale have been passed down from generation to generation. With each new telling, the story has changed, becoming over the years more colorful, more verbose, and as one might expect, increasingly horrifying. However, with so many renditions and unique personal touches, the task of confining and binding this tale to text seemed an ambitious and impossible challenge. Over the course of my research, I have heard dozens of variations of the legend, and while the details would often change, I was surprised how much of the story's heart remained the same. Yet the more I listened, the clearer it became that there could never be a definitive version of this tale capable of capturing all the wonder and myth of Black Bridge. In the end, I choose to write down what felt most authentic, the story for my grandmother told me as a boy long ago. Частка першая. Ягоды, якія былі падабраны ад Орис. Ох ты, халера. Не халеры там. Это литерально книга, люди. Это книга. Ну, поехали, читаем. Я буду читать только по-ангельски, потому что иначе я буду зачитывать и бережи голос. Ну, я могу просто... Ну, я могу про себе прочитать так само. Давайте так и зробим. Я про себе прочитаю. Я выбачаюся, што не буду, я не жадаю напружваць ўсё ж такі горла, толькі выздаравіў, і гэта будзе тупым, калі я захварэю літаральна пасля гэтага. Вось, я проста прачытаю і буду каментаваць, што я даведаўся.
Давайте коротенько для тых, хто не чытае альбо не паспявае за мною, давайте апошнія 4 старонкі, ну апошнія, колькі там уже старонак мы начыталі, хуценька даганю. Гісторыя ідзе пра Джэспера, чалавека, які быў вельмі бедным, які прыяднаўся да банды, якая карацей, ну, нейкая там назва карацей у банды была. Але банда назначыла яму, ён спрабаваў дагэтуль, ён да банды гэтай, ён спрабаваў выжыць, пытаючыся, ну ён еў усялякую халеру карацей з-пад ног літаральна. Вось, і калі да выніку яго прытулілі ў бандзе, яму была дана задача збіраць ягады. Дарэчы, ягады, што цікава, яны вельмі нагадваюць гэта самае сімбаль рода карацей. Ну, то бок мы атрымліваецца ў маёнтку, і гэта сімбаль частка герба гэтага маёнтка. А вось яны ўзнікае. То бок гэта гісторыя вельмі важная, хутчэй за ўсё, як гісторыя сямейства, я так разумею. У любом выпадку ён збіраў ягады далёка, ён знайшоў месца з багатае на ягады, і пакуль ён гэта рабіў, ён пабачыў, як набліжаецца каралеўская карэта. І нагадваю, ён у бандзе, якая нападала і грабіла тых, хто, ну, багатых. Вось, так што і вось развіццё падзей далей ідзе. Вось, і вось яны яго заўважылі. Той, хто вядзе карэту, ён заўважыў хлопчыка Джэспера. Так, давайте далей чытаць. Гэты вадзіцель у яго кіроўца карэты, ён пытае ў яго, ну, потому што ты тут робіш і чым ты займаешься. Ён паказвае, ён спачатку вельмі недаверліва ставіцца да Джэспера, але Джэспер паказвае свае ягады, якія ён назбіраў тут, і іх тут рэальна вельмі шмат. І ў выніку ён ставіцца, ну, перакананы ўжо супакойваецца, і ён сам калісьці тут збіраў гэтыя ягады. Ось, гэта літаральна я вам патлумачу ўвесь сэнс гэтых двух старонак. Ну, калі ў дэталі не ўваходзіць, там мелкая. Ён пытае яго, дзе яго дом. Джэспер збіраецца падзяліцца ягадамі з кіроўцам. Яны абмяркоўваюць, ну, ён пра абмеркаванне пра ягады, і кіроўцу шкада хлопчыка, які падарожнічаў вельмі далёка дзеля таго, каб іх сабраць.
І ў гэты момант Джэспер зарэзаў гэтага кіроўцу, калі ён працягнуўся за ягадамі. Ён прапанаваў ему ягады і кінжалам яго перарэзаў ему ў горла. Прыгожая гісторыя, так? Не, ён не зарэзаў яго, ён проста трохі яго парэзаў. Ну, па тыпу ён яму прыгразіў і трошкі парэзаў яму скуру на шыі, але кінжал у яго каля яго шыі. Да. Ён яго зараз рабуе. У самого кіроўцы не было ніякіх грошай. Ну, ён паказаў яму. Ну, да жорстка, карацей. Ён яму, карацей, паказвае... Ну, кіроўца паказаў яму на карэту, што па тыпу карэце ёсць... Ну, ён спытаў, чаму у цябе няма грошай з сабой? Ён проста паказаў на карэту. У карэце знаходзіцца нейкая скрынка. Ён звязаў яго і задаў дзіўнае пытанне. Ці павінен ли я табе паказаць, ну, паставіцца да цябе так жа, як ты ставішся да мяне, спытаў кіроўца. У гэтай карэце даўно ніхто ніколі не ездзіў. Яна на здзіўленне вельмі пыльная. Але ў карэце сапраўды была скрыня. На скрыні былі нейкія выгравіраваны нейкія татэмныя сімвалы на ўсіх 4 баках. І яшчэ і не адчыніць без ключа. Але ён спытаў у кіроўцы, ці ёсць ли ад гэтай скрыні, у яго ёсць ключ ад гэтай скрыні. Кіроўца кажа, што няма ключа ад гэтай скрыні. Ён паспрабаваў разбіць яе камянём. Ён разбіў гэтую скрыню і, ну, замок на гэтай скрыні і адкрыў крышку. Унутры была фігурка, маленькая фігурка, выгравіраваная са камяня. На адчуванне фігурка была вельмі цяжкая, нават цяжэй, ну, ён нават здзівіўся, таму што скрыня адчувалася вельмі лёгкай. Але фігурка была вельмі цяжкай, нават цяжэй за тую ж, ну, за ўсю скрыню. Скрыня хлусіла, магчыма.
кіроўца усміхнуўся і сказаў, што ты проклят, хлопча. Гэты камень смярцельны. Ты адчыніў тое, што ніколі не павінна было быць адчынена. Што гэта такое? Гэта адзін. Адзін што? І чаму ў цябе няма ўвогуле гаманца? Ну, і ўсё яшчэ не можа знайсці грошы на ім. Ну, типу, ён ўсё яшчэ ніякіх грошай няма ўвесь час. One pace. Один крок. Яшчэ 12, і ты будзеш мёртвы. У яго была толькі секунда на той, каб адхіснуцца перад тым, як гэтая статуэтка ударыла яго па галаве і спыніла яго загадкавыя фразы. Ну, карацей, ён забіў яго. Зараз фігурка ў крыві, у чырвоным. Была ли яна праклята? Ці ён быў пракляты? Ён, вядома, чуў гісторыі о праклёнах і ніколі не сумняваўся, што яны былі праўдай у мінулым. Але зараз ён знаходзіўся перад сітуацыяй, дзе ён мог быць пракляты сапраўды. Блин, я пачынаю чытаць літаральна. Давайте я зноў помаўчу, пачытаю проста сам. Ён узяў гэта самае. Ён сказаў яму, што гэта 12, яшчэ 12 крокаў, і ты памрэш. Ён не ўпэўнены быў, ці заб'е гэта яго сапраўды ці не, і ён не ведаў, што ён сапраўды можа зробіць яшчэ 12 крокаў, і проста яго жыццё на гэтым скончыцца. Каб паспрабаваць выратаваць сваё жыццё, ён спрабаваў, падумаў, што ну давай я проста паспрабую зрабіць 12 крокаў і памру, дык памру. Але потым ён зразумеў, перад ім стаіць карета. Ён вырашыў, што ён ужо можа на ёй проста ехаць, і гэта не будзе крокам. І тады ён узяў гэта самае накідку ад кіроўцы і у 4 крокі дабраўся да кареты. У выніку яго яшчэ засталося 8 крокаў. Калі яна праклята, то я памру. Калі не сёння, тады заўтра. І калі я памру, а чым мне ўвогуле клапаціцца? І сказаў, што гэта ўслых па выглядзе да каней. Джаспер узяў пад кіраванне каней. Частка другая, пад чорным мастом. Блін, не халера сабе яшчэ. Ё-маё.
Не падаецца? Не падаецца. А, не, усё нормально. Я захваляваўся, што я мікрафон выключыў, і вы ніхера не чулі з таго, што я казаў апошнім часам. Так. Мы не шмат чулі, старонкі шапацяць. Ну, я не шмат і казаў. Блін. Не, я там просто падумаў, што апошняе вось тое, што я расказваў у яго ў гісторыі адбываецца. Я падумаў, што гэта ўсё міма прайшло, я просто ў нікуды казаў. У любом выпадку не, ўсё нармальна, мікрафон не выключаны. Міллер гэта дзяўчына, адна з бандытаў. Яна, ну, літаральна ўся старонка расказвае, як яна у гэтай пячоры выбіраецца, бярэ лук і рыхтуецца для таго, каб стаяць на стражы. У каньёне, у якім яны хаваліся, ну, гэтыя бандыты, і Блэкбридж каньён чорнага моста, каньён Блэкбридж. Яны, ну, забаронена ўвогуле, ну, яны паміж сабой у каньёне не размаўляюць, яны толькі жэстамі размаўляюць, ну, перагаворваюцца, скажем так, і яна падышла да дрэва, на якім яна хутчэй за ўсё будзе сядзець бліжэйшы час, і вось яна падышла, і ёй вяроўку спусцілі. Імя Міллер, і там нейкі чэл, Рэй, штосьці там, Равія. Давайте скриншотик зраблю гэтай старонкі, дзеля імёнаў больш. Давайте, можа, яшчэ Джеспера. Так. Тут павінен жа быць Джеспер. Давайте ў сам пачатак пойдзем. Ось, тут ёсць імя Джеспера, я бачу. Няхай застаецца. Яны, атрымліваецца, у гэтым каньёне сядзяць і назіралі за мастом. Якія аб'ядноўваюць Оріс і Рэдзінгтон, дарэчы. Это, ну, тут паблізу. І яго ніяк не было аб'ехаць, гэта быў адзіны шлях з аднаго рэгіёна ў іншы. Ну, пакуль нічога такога, што я магу гэта звязаць неяк з маёнткам. Шчыра, ну, інфармацыі пакуль я не бачу. Ну, акрамя таго, што гэта літаральна адбываецца дзесьці недалёка.
Яны заўважылі на патруль 2 чалавекі з цёмнай варты. Мгм. Это не адбывалася не кожны дзень, але гэта было ўсё ж такі не зусім незвычайна. Это значыла, што хутчэй за ўсё праз мост хутка праедзе нейкі важны, ну, хтосьці важны праедзе. Я лічу на тое, што гэта было вельмі добрай падзеяй для бандытаў, але часцей яны нічога з гэтым не рабілі. За 5 гадоў яна ніколі не бачыла, каб на карету нападалі ну, па свяце дня. У асобісці, калі паблізу цёмная варта. Это не гучала неяк незвычайная карета. Мгм. Гук прахадзіў, яны здзівіліся, таму што гук ішоў не самого, ну, не самого моста там з дарогі, а самого каньёна. Коні падымаліся ну, праходзілі пад мастом. Не было ніякай дарогі, якая ішла бы пад каньёнам. Не было ніякай нагоды, каб шматлікія коні набліжаліся да іх пячоры. Пра базу хтосьці даведаўся. Это была атака чорнай варты. Як толькі яны заўважылі лашадзей, Міллер адправіла сваю першую стралу. Яна чакала кавалерыі. А нават перад тым, як яна паспела дадумаць гэтую думку, яе наступная страла ўжо была ў палёце. Без шляха было б немагчыма, каб карета прайшла праз такую складаную мясцовасць. Але яна назірала, як колы едуць па гэтаму самому, ну, карацей, па каменнаму берагу ракі. Яна адправіла трэцюю стралу. І ўжо не патрэбна была бы неабходнасць у чацвёртай. Так, дайте-ка момент. Так. Это ж атрымліваецца той самы Джеспер, хутчэй за ўсё, на карэце прыехаў, так? Яны падстрэлілі хутчэй за ўсё Джеспера. Лідар банды Джофрey Хартслэшер. Давайте-ка гэта таксама сабе скриншотик зробім. Уся банда вывалілася. Так, так. Каля яго была пакрытая крывёю фігурка каменная. Мне заўсёды падабаўся Джеспер. Так, а далей падзея. Яны пахавалі яго ў цемры. У адным вялікім пакоі пячоры ў іх. Спецыяльна.
статуэтку, якую яны знайшлі. Ну, дарэчы, сімвалі яшчэ ёсць. Вось гэты сімваль Арінды Аріес вось на гэтым камяні. Цікава. М. Нешта гучала не так. Яна прачнулася сярод начы. На наступны дзень і нешта таго, што дрыжала зямля. А не, гэта, пачакайце, гэта яна траслася, ўсё, забейце. Я читаю зараз, трохі увагу ўжо пакрыху губляю. А, ну гэта амаль канец, дарэчы. Усе памерлі, ну амаль, там, хутчэй за ўсё заваліла гэта самае. Яны не папярэдзілі астатніх наконт ахоўнікаў, яны забыліся. Праз гадзіну альбо пазней пачаліся крыкі. Капітан Фодрик Лі з чорнай варты паглядзеў уніз і... Яны завалілі, чорная варта завалілі праход у пячору бандытаў. І ўсё, гэта канец кнігі. Гэта не дае мне падказак. Ну, усё няблага, падказкі дзе. Вельмі цікавая гісторыя, карысці не вельмі шмат. Так. Школьны клас, альбо давайте школьную. Што хацеў сказаць аўтар, вось гэта самае складанае. Так, што ў нас у гэты раз? Зноў пазл з парнымі колерамі. Гэты пазл мы ўжо бачылі. Нічога такога. Бяром, крокі сабе атрымліваем. Яшчэ адзін школьны пакой. Давайте яго таксама адчынім. Мне падаецца, яны проста па колу паўтараюцца, атрымліваецца. Гэта школьныя пакоі. Это пазл з лічбамі, так? Колеры. Не разумею, пазл з колерамі, я нават не разумею, пра які пазл гаворка, але ён самы першы. Блин, калі яны так па колу пайдуць, то мы зараз проста, ну, яны не патрэбны нам столькі гэтых было школьных класаў. Давайте. Enter. Тут у нас будет золото и трошки яшчэ крокаў. Так, давайте яшчэ пакой. Улево пойдзе. Дошкольное не будем брать пакуль. Потому что у нас гемы скончиваются с гэтымі школьниками. О, шафа. Альбо вось гэта. Шафа за гем, альбо гэта... Давайте вось гэта просто. І он будет 3 прадмета, якіх у нас... О, гаманец. Гэта добра. Дайсик. І гем. Ну, я зараз абцікаю ўсё яшчэ ад той інфармацыі, якую атрымаў, то бок ад таго, што я нічога не атрымаў, насамрэч. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены навошта. Ну, я неяк... быццам бы атрымаў інфармацыю, а быццам бы і ні халеры я не даведаўся новага. Дэтэктар металічны. І давайте адразу возьмем гэтую самую рыдлёвачку. Так. Я бы узяў перакінуць. Мне патрэбны паварот улева. Паспрабуем зараз. Оп.
ключик і... Чекай, яшчэ ёсць нешта? Яшчэ ёсць нешта. Ось оно. Так. Толькі адна скрыня хлусіць. Толькі адна скрыня кажа праўду. Гэта не можа быць праўда, ну, па тыпу адначасова хтосьці з іх хлусіць. Скрыні у... Гэта гемы ў скрыні з хлусінёй. Калі гэта праўда, то гэта скрыня хлусіць. Таму што тады павінна быць... Так, тады толькі гэта... Блин, пачакайце-ка. Так, тады толькі гэта на гэта сходзіцца. Оп, нормально. Я здзіўлены, што я так актыўна і рэгулярна праходжу гэты пазл, таму што я думаў, што я яго буду валіць значна часцей. Так, гараж. У меня ключи от гаража, по-моему, есть, так? Так, у меня есть ключи от машины. Давайте возьмем гараж. Потому что это додатковый яшчэ прадметик. Опа, 2 прадмета. Это у нас адмычки. И ключ от секретного сада. Добренько. И нешта я не бачу. Инструментов, мне падаецца, тады атрымліваецца тут не трапляю ўвогуле, так? Бо амаль кожны раз... Ну, я не памятаю, ці ўвогуле траплялася хоць раз. Ну ладно. Наследуем маёнтак далей. Сад. Давайте-ка рэальна яго возьмем, гэты сад, і пойдзем назад зараз, да самага ўваходу. Тым больш, што тут ўжо пачалося, тут злева картка патрэбна. Монетка. Добра, вяртаемся назад. У нас 75 крокаў, гэта да халеры. Я же адчыніў знешні пакой. Так, это школьны пакой у нас будзе. Так, і тут мы забярэм маску з сабою. Спальня. Друзі, я пройдем. Так, центральный покой. Тут только один может провести нас далей. Давайте вось. Галька, что гэта дае? Каждый раз, калі вы копаете ў пакоі, гэта адчыняе ўсе дзверы ў гэтым пакоі. Собакіны. Добрый собакін. Можно погладить. Так. Тут можно выкопать. Уже яшчэ нешта сабраць, не? Вось гэта. Памятаеце, у нас быў касл. Такая фраза полностью з кубікаў, быццам бы выглядаючая унізе пад маёнткам. Дык вось, я думаю, гэта неяк з гэтым катом звязана. Толькі як? Я не уяўляю. Так. Пакой бяспекі. Альбо праход наперад. Давайте просто праход наперад. А вот монетка есть. Это выкопали. И это выкопали. А вось зараз можна паспрабаваць узяць пакой бяспекі, правильно? Мне ён спатрэбіцца для чаго? Мы можам атрымаць доступ да тэрмінала. А з тэрміналам... Дзе тут? А вось она, монетка. А з тэрміналам мы можам взять, да и... Что у нас? По-перше, есть что-нибудь, что мы не подобрали? 3 монеты мы не подобрали. И одна скрыня. Добра. Карткавая система. Зменім ей на лады. Калі яна выключена, то яна будзе адкрытыя дзверы. Назад. І я зараз меню сувязь. Swan Song. Я возьму і зноў атрымаю сабе доступ да лабараторыі.
Так, і проведу експеримент. Бачить? Лабораторія. Раз протокол Black Bridge. Чому він називається Black Bridge? Ён же докладно має сувязь з гэтым. Так, падрыхтоўка эксперимента. Падрыхтоўка. Так, акварыуме распаўсюдзіць. Гэта самае. Ямкі, карацей, дадаць. Давайте ямкі ў гэты раз. Так. Кожны раз, калі вы адчыняеце альбо праходзіце праз security дзверы. Так. Это будзе на вуліцы бруд распаўсюджвацца, які можам капаць потым. Так, добра. Бойлерная. Варыянт. Давайте бойлерную. І що розкопати? Ні? Нема? Ну, добре. О, блін, ну уже поздно. Так, давайте-ка, тады можна абсерваторыю далей, альбо басейн. Басейн дасть нам... Что нам дасть? Да не так, каб шмат, насамрэч. Ён дасть нам помпу... Не, давайте ўсё ж таки басейн возьму. Потому что гэта адчыняе нам новыя пакоі, там 3. Адзін з которых мяне ў прынцыпе цікавіць, але не до конца. Так, актывавалі бойлерную. Толькі ў гэтым сэнсе хутчэй ўсё няма, так? Так. О. Давайте-ка погреб гэтай. Тремя гэтымі самымі гемамі. Мне чамусь такое адчуванне, што тут будзе сакрэтка нейкая. Вось гэтая штука з погребам, яна вельмі адчуваецца, быццам бы яна павінна проста прыбрацца адсюль. Быццам бы, можа, бутэлькі нейкія можна крануць, і тады яна адчыніцца. Потому что нейкі вельмі падазронны тупик. Не ведаю, мне так падаецца. Чекайте-ка. Где? А, вось оно. Хаваная. Так, тады. Мы можем яшчэ тут пройсці. Калідор, альбо даркрум. Я возьму калідор. Будзе праход яшчэ далей. Стадія. Так. Можна перавыцягнуць пакоі. 2 тупика. Слухайте, а стадию мы вытягивали ці не? Мне падаецца, што... Я не памятаю. Можа, вытягивали, просто я не памятаю, што ў ёй было. Давайте вытягнем, просто таму, што я не памятаю, што гэта. О, гэта каралеўскі пакой яшчэ. Face and Ace. Unused pairings. Glove, love, sting, sing, crowd, crow, groan, gone, snag, sag. Что? Так, давайте-ка стадии. У нас гэта король. Король. Так, може яшчэ нотатки нейкія. Cold cat, cold old. Sturdy study. Face ace. Что это такое? Beard bard. Вы поглядите-ка.
паведамленні 44 літары. Я зразумеў. Партрэты. Партрэты. Зараз патлумачу. Face, Ace. Гэта... Зараз мы нават пойдзем у той пакой, каб я мог вам патлумачыць. Зараз чытаю яшчэ, можа быць, тут карысць якая ёсць. I don't know if it's possible with so little time left, but I need to remember to ask Anne if we can commission new artwork for all of the rooms of the house. We need them produced in sets of 2, a pair of each room. Honestly, I have no idea what I'm thinking. I'm likely delusional to think this can be pulled off by Thursday. Яны падрыхтавалі гэтыя малюнкі ў апошні момант перад маім прыездам. Малюнкі парныя. І яны даюць нам літару. Таму што Face і Ace, там дзве карткі, па тыпу, якая разгорнута тварам, і там туз ёсць, другая, гэта Ace. І гэта дае нам літару F. Розніца ў одну літару. Два словы, парныя словы, розніца ў одну літару, і яны даюць нам гэту літару. У паведамленні 44 літары, то бок увесь маёнтак складвае сябе цэлую фразу нейкую. Мы можам прачытаць маёнтак. Толькі гэта задача не халеры сабе на колькі часу. Але ў нас ёсць рашэнне зараз. Гэта тэатр па тыпу опера. Можа быць, гэта опера, я не ведаю. Тэатр, опера, альбо штосьці такое. І гэта алень. Альбо яшчэ як ён, блин, карацей. Зараз буду гугліць словы ангельскія. Элк ёсць яшчэ. Ён альбо deer. Гэта... Блин. Я просто не упомню, яны павінны адрозніцца ў одну літару. Алень па тыпу deer альбо elk. І па тыпу як опера, тэатр. Што гэта яшчэ? Stage. Можа быць, гэта stage? Ну, па тыпу... Блин, гэты пазл будзе капздакі складаны. Таму што патрэбна ведаць ангельскія назвы ўсёй гэтай халеры. Блин. Гэта той рэдкі момант, я зразумеў пазл. Той рэдкі момант, калі я жадаў бы скарыстацца, ну, падказкай Гугла. Альбо, я не ведаю. Ну, вось прыклад, напрыклад. Невыкарыстаныя пары. Glove, love. Бачце? Па тыпу пачатка, любоў. І... Ну, каханне. Пачатка кахання. І розніца ў літару G. І атрымліваецца літара G і павінна пайсці. Вось дзе знаходзіцца... Яны фіксаваныя заўсёды. То бок гэтыя малюнкі, яны заўсёды будуць у гэтых пакоях. Давайте я зраблю просто скриншот гэтага. Не, пачакайце-ка, мне патрэбны скриншот. Блин, мне патрэбна падпісваць іх яшчэ. Сцена, stage, ну, по тыпу stage тады атрымліваецца. Muse. Неблага. Толькі ён не muse. Вось у чым праблема. Ну, у музаў у іх вельмі шырокая гэтая самая пашча, так? Гэта хутчэй deer. Так, алень. Я зараз элка яшчэ пагуглю, як яны выглядаюць. Ну, з нацягам ён яшчэ можа быць элк. Нават я не ўпэўнены. Хутчэй, не, ён не элк. Я просто не вельмі разбіраюся ў іх. Ну, для мяне розніца такая непрынцыповая. Гэта хутчэй deer. А гэта што тады?
Можа быць яшчэ стэг. Стэг і стейдж. Стэг гэта ж таксама гэта самае. Так, гэта стэг. Стэг and stage. Это стэг and stage. Это атрымліваецца... Давайте я буду сабе рабіць спецыяльную нататку для камбінацыі партрэтаў. Сам маёнтак з'яўляецца паведамленнем. Так. Это у нас якая? Гэта у нас атрымліваецца знізу, калі лічыць. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 4. 6, 4. Stage. И просто стэг. Ёсць. І так кожны пакой патрэбна. Тут ёсць нейкі графік. Карт. Чарт, карт. Это у нас 5, 4. Я пакуль записываю просто іх каардынаты, а потым я буду выписывать гэта ў літаркі. Ну, калі забярэм дастаткова хаця бы нейкую крытычную масу. У нас, дарэчы, у гэтым пакоі даволі шмат. Ну, па тыпу, у нас даволі шмат пакояў. Мы зараз ніжнюю частку можам поўнасцю сабраць. Да 5-го радка чацвёрты радок поўнасцю атрымліваецца. Першыя 4 радкі мы поўнасцю можам сабраць. Это у нас атрымліваецца чарт, карт. Гэта ёсць. Сістэма бяспекі. Тут таксама павінны быць малюнкі. Матч. Ну, по типу запалка. І што гэта у нас? Матч. І што гэта будзе? Як яно будзе? Што гэта за дрэва? Есть такое древо, как Edge? Не? Я просто не ведаю древо, ну, по типу... А может быть Fire? Я не ведаю нават. Так, атрымліваецца матч. Ну, гэта альбо матч, альбо Fire. Ну, по типу, але хутчэй за ўсё матч. По типу запалочка. Матч. И... Я правильно же гуглю хотя бы? Match. Translate. Не, это не тое. А их запалка будет. Fear. Есть такая штука. Древо. Это пихта. Есть такое древо, пихта. Добра, гэта атрымліваецца древо. Fire, Fear. Так, гэта яно. Так, ладно. Так, гэта у нас якая атрымліваецца по парадку? Гэта у нас 4. Fire. Fear. Нават калі мы нейкія літары возьмем неправільна, калі мы агульна плюс-мінус будзем у правільным напрамку ісці, можна гэтай літары здагадацца. Таму што даволі доўгая фраза будзе. Так, бойлерная. А ў бойлернай у нас зараз не будзе малюнка, вось у чым праблема. Таму гэта яе не выконваем пакуль. Басейн. Гэта будзе гара, пік. А як, блин, гарох будзе? Піе. Піе і пік. Ну, по типу пік, горний пік і піе як гарох. Это у нас атрымліваецца які у нас? Гэта 3,5.
Кабзда. Так, добра. Тут у нас малюнки. Sand и and. Кабзда. На самом ровном месте сховали. 4, 5. Sand и and. Есть. Мы можем яшчэ... Так, тут мы не выберемся, трэба вяртацца назад. У гэтага пакою мы можем паглядзець, пад ім знаходзіцца. Давайте униз поедем, там были малюнки. Так. Зноў тэатр. Бляха, яшчэ раслінка. Стейдж. Что это такое? Кто-нибудь познае гэтую кветку? Я просто у кветачках зусім неяк. Жонка подказывая Сейдж. Шалфей. Это у нас Stage Sage атрымліваецца. Это у нас атрымліваемся мы 3-4 мы знаходзімся. 3-4. Не, пачакайка. 4-3. Было там. Так, 4-3, правильно, так? Блин, мне подается, я 10 яшчэ набыл то уже. Ну ладно. Stage. Stage. Ёсть. Добра. Идем наверх. Протягиваем. Мне падаецца, я нейкую пераблытаў зараз. Ну, да гэтага. Sand and гэта было у нас у у півніцы гэтай. Зараз. Гэта у нас 4-5. Не, ўсё правильно. І там 3-5. Не, ўсё правильно, нічога не наблытаў. Так, у гэтым пакоі няма нічога, так? Мы не можам даведацца, нам патрэбна іншы пакой, каб ён тут быў. Так. Идем далей. Вось тут у нас есть. Bridge Bright. Это у нас 2-3. Bridge Bright. Ёсть. І вось тут атрымліваецца Face Ace. Вось гэта з яе як бы пачатак. Атрымліваецца першы 1-3 у нас на ўваходзе на самым Face Ace. Весь гэты час. Так. Давайте даследаваць яшчэ правы бок до конца дабяром, раз уж мы можам. Зноў у нас... А гэта у нас уже было. А гэта был эфир. Так. Я не упэўнены. Якая гэта заколка называется? Зараз пойду гуглить. Так. А як она называется увогуле? Булавка, так? Пин. А, пайн і пін будзе.
Просто дрэва выглядае аднолькава, шчыра. Так, 1-4. 1-4. Pine і Pin. Валера. Так, по типу Bass і Bat. Це просто. Это мы где? Мы ў бібліятэцы, гэта 2-4. Я не чакаў, што мы так раптоўна будзем гэта яшчэ вырашаць. Ну, по типу, я нават ідэі не было, што гэта такое, і вось зараз раптоўна у нас ёсць. Чакай, дзе там у нас? А, вось, золото. Так, вось яны, карт і кар. Гэта у нас атрымліваецца мы у 2-5. Карт і кар. Добра. У гэтым пакоі у нас. Ну, гэта як альбо нумарок, альбо 10. По типу 10. Я не ведаю. Зноў жа, elk, deer, stag і tag. Ось. Атрымліваецца 1-5. Тегом называется, ну, вот такая вось бірочка на шыю. Ну, увогуле бірочка просто. Тег і тег. Ёсць. У нас ёсць правая ніжняя частка увогуле маёнтка. Далей. Мы нават можам ніжнія два радкі прачытаць, там 2-3 радкі. Просто што, мне падаецца, без пачатка, таму што хутчэй за ўсё ён чытаецца злева зверху, ну, весь маёнтак. Пачатак будзе складаней за ўсё атрымаць. Так, тут у нас дзесьці павінны быць, правильно? Вось яна ёсць. А вось гэтыя чоткі, як яно? Ломік, ён кроубар, але ў яго ёсць яшчэ назвы. Так, давайте-ка crowbar синонимы. Crowbar synonyms. Wrecking bar, pry bar, ну, бар, короче, ника. Price bar. Окей. Crowbar, wrecking bar, pry bar. А гэтыя чоткія, як яны па-ангельску? Блін, я не упэўнены. Так, яны называюцца Rosary Beats. Давайте-ка на іх пашукаем синонімы. Таму што, можа быць, гэта... Ну, яно вельмі падобна па тыпу прай-бар і прай што-небудзь там... Па тыпу як маліцца. Але... Prayers. Яшчэ называюць. Калі ў кагосьці ёсць ідэі, калі ласка, я буду удзячны, таму што гэта нейкая складаная. І гэта як па тыпу, яны называюцца Rosary па-ангельску, альбо я бы назваў іх па тыпу Prying Beats.
А гэта прай-бар, можа быць, у лепшым выпадку. Гэта самае найбліжэйшае. Самае найбліжэйшае, што мне ў галаву прыходзіць. Гэта нейка кабзда, гэта складаненькі. Я бы, можа, гэтую прапусціў бы, і потым бы папрыкідвалі яшчэ. Таму што гэта адна літара прапушчаная, гэта не праблема. Так, гэта stairs і stars. Всё проста. Так, 2-2. Зараз, калі у нас ёсць ключ на рашэнне гэтага пазла, ўжо можна неяк значна лепей прасоўвацца. Так, plane, plan. Па тыпу самалёт і план. Гэта у нас 2-1 атрымліваецца. Plane і план. Ёсць. Шафа. Так, пачакайце-ка. Десерт і па тыпу дезерт. 1-1. Dessert і дезерт. Ух, мы зараз накидаем. Так. Тут у нас есть были листки. Вось она. Crow row. Это по типу ворон и грести. 3-1. А, не халера сабе пазлік. Я думаў, што я амаль зараз забег хуценька скончу і буду далей. Ўжо пайду сваімі справамі займацца. Але не, вось табе халера, калі ласка. І у нас яшчэ раскладзены даволі ўдала гэтыя пакоі, як мінімум іх трэба запісаць. Ну, тое, што у нас зараз ёсць. Перад тым, як скончваць увогуле. Так, у нас тут. Што вы такое? Я не ведаю, што гэта такое. Ну, вось, літаральна, што гэта за халера? Жудасць нейкая. Ну, гэта адзін з самых складаных пакуль што пазлаў. Гэта называецца альбо тай, альбо нектай. У залежнасці таго, які у вас настрой. Гэта што за халера? Па тыпу як ваза, альбо што? Ну, гэта ж штукі. Я так разумею, ну гэта ж па тыпу вазы для фруктаў. Ну, вы выкладваеце іх фрукты і кладзеце іх проста, вось пакідаецца такая штука на стале. Але як яна называецца? Кто-нибудь ведае, хоть на якой мове, мне без розніцы, я нагуглю, я просто спрабую. Так, давайте я угулю скриншот гэтага зараблю. Калі вы ведаеце, што гэта такое, як гэта называецца, на любой мове, хоть на французскай, хоть на якой, гэта можна хоць неяк нагугліць, таму што інакш я не ведаю, што гэта за халера. Дам вам час папісаць, а я сам пайду ў наступны пакой. Блин. Я забыўся. Вось гэтая штука, гэта коуд, але гэта будзе па тыпу таксама коуд. Толькі я не памятаю, як яны, ці ёсць у іх розніца ў напісанні. Код. А, вось, она просто называецца код. Так. Так. Яны просто код называецца. Код і праз A і код. 4-2. 4-2. Код і код. Не, код по типу COT. На жаль, не той.
Опа, пачакайце, ключы ад машыны падыходзіце сюды яшчэ? Тут лісточак. The drop-off address is 14227 Sandy Heights, a small garage on the south edge of Trinsdale. The goods are already secure and are in the trunk. So just unload and get back here before noon. I've seen Sinclair's schedule, and I don't think he'll be requesting the car today. But you never know when the cat will want to get some air. Tomorrow will likely be the last delivery, and I believe Danny already has payment ready. Гэта якраз такі кагосьці там звольнілі, таму што ён нешта спазняўся, ён дастаўляў нейкія штукі. Fry і Pray. Можа быць, мне жонка падказвае яшчэ ідэю наконт гэтага самага на... Ну, карце вернемся яшчэ ў той пакой, бо я не памятаю, які дакладна пакой. Вернемся туды. Так, гэта ў нас. І тут няма гэтага самага малюнка. Карацей, вось у гэтым у нас, у пэнтрі, у 2.1 Fry і Pray. Это, насамрэч, адзіная ідэя, якая ёсць, таму я пакіну з пытальнічкам. Але гэта, ну, хутчэй за ўсё яно. Так, ну што, у нас, у прынцыпе, у забеге пробуем адкрыць. А, блин, трэба было... Там трэба было націснуць, каб паспрабаваць адкрыць. Ну не, чаму? Давайте перамаляваць планы. Сауна, царква. У царкве ж няма малюнкаў, так? Халера. У царкве няма малюнкаў. Так, эту штуку можна разбіць ужо зараз, нават зараз. То бок я ў любы момант магу яе разбіць. А дзе металодетектор? А вось оно. Грошики. Так, открыли. Тоннель. Тоннель не мае малюнкаў, наколькі памятаю. Таму нам прыйдзецца браць... Не, давайте яшчэ перамалюем. Гімназій. Гімназіум, карацей. Это... Заля. 2 малюнка. Planet і Plane. Гэта у нас... Якія? Гэта у нас 1, 2, 3, 6, 6, 3. 6, 3. Зараз як мага больш пакояў проста адчынем у гэтым забеге. Planet плюс Plane. Просто для таго, каб сабраць як мага больш надпісаў гэтых. Ну, партрэтаў. Так, можем наперад і ўлева пайсці, давайте. Влево. Обеденную залю возьмем. Портреты. Я не упэўнены. Гэта як па тыпу мора, узбярэжжа. Это альбо гэтыя кліп, карацей, абрывы. А гэта тады што у нас будзе? Гэта як тен, ну по тыпу, я не ведаю. Десятка у нас, number, можа быць, неяк так звязана. Не, гэта нешта складанае, давайте пропустим. Мне нават і блізка ідэя не з'яўляецца. Так, і брейкер. Ось давайте тут выключым зараз сістэму. Почекайте-ка. А ці маю рацыю? Маю рацыю. Могу зараз карткавую сістэму адключыць. Гараж няхай будзе адчыненым, карткавая сістэма адключана. Ёсць. І 2 малюнка. Grain і Rain. Гэта у нас 6. 6.1. Grain.
и Rain. А где? Оно пиликає мене тут. Получается, все за стяною там. Я не жадаю зараз пазл со стяною гэтым вырашаць. Ну яго нахрен. Давайте забьем. Так, что я еще могу открыть? Одна дверь засталась для прохода. Вось гэтая. Так, тут у нас по типу як краска, альбо... Так. Ну гэта альбо... Блин, еще что угодно. Ну гэта бір, альбо кап. Ну тут варыянтаў не вельмі шмат. Drink, можа быць яшчэ. Альбо booze, я не ведаю. А ты что тады будешь? У меня не получается. Тут, ну, тут фарба по типу paint. Альбо brush, потому что кисточка есть. Альбо просто can, по типу металловая скрыня. А гэта у нас что тады? Ну, просто альбо одно, альбо другое, и у меня ніяк не складывается. Может, я уже Гиннес. Так, а блин, мне ж сполучить патрэбна, каб яно ў одну літару адрозніваліся. Я зраблю скриншот, бо мне падаецца, мне уже котелок просто не варить. Стамляюся уже. Я адразу зраблю скриншот. Гэтага. Блин, треба было не ключ выкарыстоўваць. Ну ладно. Так, давайте шафа. Нехай будзе. Ключи у нас і гем. І салонка яшчэ. Поле трохи будзе. Зноў. Paint і pint. Докладно. Ты маешь рацию. Так, это у нас clock і necktie. Як, блин, як... Гэта яшчэ складаней. По типу гадзіннік і гэта самы... Просто ён літаральна, он просто альбо тай, альбо necktie. Мне падаецца, у мяне просто уже мозг плыве. Так, на гэтую записываю. Paint і pint. Оно ж pint просто пишется як pint. Зараз. Так, пинта. Есть такая штука. Гэта у нас Дэн, і гэта у нас які ўжо 7. 7-3. Paint і pint. Ну, з гэтымі я не ведаю, я здаюся. Гэта ўжо просто занадта, у меня мозг поплавіўся ўжо. У мяне жонка просто валіць гэтыя пазлы, як нефік рабіць. Тай і тайм, вось. Не халера сабе. Так, Darkroom. Блин, Darkroom нам не подойдет. Давайте архивы. Так, зараз. Time и Тай. Это у нас 7. Так, 7-2. Time. И Тай. Окей, добро. Архивы. В архивах уже повинно быть малюнки, правильно? Ну не может быть такого, чтобы как не было. Не, есть, ось. Десерт. И. А где другая пара? О, блин, а як эта штука называется? У меня вот на любой мове зараз она выпала. Веер 8. Фэн и... Блин. Кальон фэн. Это что такое?
А, не, я ламаюся. Я не ведаю, я уже подстамляюся. Трэба гэта ў два так, захода рабіць. Это ён пудинг, так, але ён можа быць десертам, ён можа быць там можа быць лыжка мецца на ўвазе. А просто альтэрнатыва там фэн, выбачаюся. Так. І вось гэта, ну ён як бы фэн. І я не ведаю, яго сіноніма ёсць альбо не. Так, тут малюнки. Рычаг. Няхай будзе. Яшчэ ёсць нешта. О, монетка. Plane і... Блин. По-моему, она просто пен называется. По типу панно такое, ну, по типу шкляное. Але гэта может быть и фрайн пен. Что в угле херня полная тады. Pen meaning. Pen window. Давайте. Не, это пан window, гэта мне в угле польскую штуку адчыніла. Panned window. Архитектура. Ну, мне так, я разумею, что есть слово так тады pen просто. Это divided into panes. Вось як раз таки кавалки по типу. Пан, ну, карацей ёсць. Plane. А, и pain. Вось оно. Пане пишется. Так. 7-5. Ух, мы сёння, блин. Plane. Я не ведаю, что там будет написано. Я, может быть, потом поставлю гэта. Так. З таго, што ў нас ёсць. Так, і все, картки у меня. А, яно ж павінна быць адчынена. Так, у меня ёсць адчыненая штука. Greenhouse. Давайте яго. Я ўсё яшчэ магу пакуль прасоўвацца наперад. І конец. Тут ёсць сцена, якую можна разбіць. Трэба будзе потым запомніць гэта. Тут ёсць сценачка для разбівання. Жонка кажа, што знайшла, напрыклад, з дэсертам там у архіўным пакоі. Зараз я на яго яшчэ раз пагляджу. Ёсць такі дэсерт флен. Тады флен. О, леечка. Опа. Оп. Атрымалі сабе гем. Рычаг для чаго? Гэта зламаны рычаг. Ён можа адчыніць дзверь у прыхожую гэтую. Так, архівы. Архівы. Гэта карацей плен. Гэта дэсерт. А гэта фэн. І атрымліваецца у нас па 7-4. Плен. Фэн. І тут картка у нас не патрэбна, таму што я ўжо сістэму зламаў гэтую. Школьны пакой. Давайте ў яго. Мы зараз набяромся. Ух. Так, школьны пакой. І гэта загадка. А што за пазл? Ну вось хімічныя элементы, ўсё. Crown і Crow. Так у вялікі, хоць не вельмі складана, я ўжо баюся заходзіць у новы пакой. 8-4. Корона і гэтай самай. Ворон. Crown і
Угу. І яшчэ пакой. Адкрылі. Акварыум, я не памятаю, мне падаецца, у акварыумах няма партрэтаў. Я не буду рызыкаваць, я адчыню просто, што ёсць. Так, у нас Manor. І ты... Блін, я забыўся, як ты ўвогуле называешься. Альбо не. Ні Manor, ні халеры. Я не упомню, что это такое. О, house и house. Окей, меня жонка уже вытягивает. Я уже не тягнул. House и house. House. И house, она, по-моему, просто... Оси. Ось. Там яна яшчэ подказала мне зараз. Один разгадала, только не памятаю, где он был. Тут, по-моему. Не, это Paint in Paint. Тут Time и Tie. А где было? Coast. А где это было? Пам'ятаєте, узбережжя було, так? Узбережжя було десь... Може тут? Вось оно. Так. В этом покое. І гэта у нас... Які? Гэта у нас... Раз, два, три, 4, 5, 6, 6, 2. 6, 2. У меня амаль 2 сторонки полностью выписаны гэтых назваў. Coast и... Код. Не. Як-то... Як оно было? Cost и Coast. Раз просто cost по типу. По типу як цена. Это має сенс. Потому что бірка може бути по типу... Ось такі-то. Окей. Ведаете что? Ну, на гэтым забег-то конец у любом выпадку. У нас до халеры. Я потом составлю гэта у просто слов. Ну, по типу, выпишу гэтыя літары і паспрабую составить. Потому что у нас есть большая частка маёнтка. У нас не хапае літаральна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 літар. Ну, хутчэй за ўсё яшчэ парачка не хапае, потому что ў некаторых пакоях не было літары. По типу у болернай, напрыклад, яна прапушчаная, альбо вось у гэтым пакоі, тут дзе яна прапушчаная. Але агульны сэнс мы можам ужо нейкі ўлавіць. Ну, штосьці у нас ёсць. Ну вось. Ну і раз такая справа, то на гэтым я буду скончваць. Гэта можна сказаць, што канец дня. Вось, у вас я буду... Так. Ёсць. Вялікі школьны дом. Школа, карацей, мы пабудавалі ў гэты раз. Я вас буду перадаваць, таму што я ўжо амаль 5 гадзін стрымлю. Ні халеры сабе затрымаўся. Вельмі... Мне падаецца, апошнія 2 гадзіны я толькі за партрэтамі ганяўся. Перадам вас далей. Давайте, на твічы хто у нас ёсць? Руді у нас ёсць. У нас ёсць Курису. У нас ёсць Шаграэль. У нас ёсць Бел Эш. Да халеры ўсіх. Давайте я вас да Руді сёння перадам. Он там закопаў неяк кагосьці ловіць. Вось. А вам жадаю добрага дня, і мы побачымся з вами заўтра. І працягваем далей. Будем хутчэй за ўсё блюпрынца далей дабіваць. Я не думаю ўжо нам, што далёка вельмі засталося. Добрага вам дня. Гадзіну кнігу чыталі, а ё-маё. Кабзда. Перадаю вас. Добрага вам дня.